Так, проверка гука. Проверка гука. Есть. Мы на месте. Мы тут. Теперь проверяем, что по аудио у нас тут. Это нормально. Вітаю усіх, добрий день. Усім вітанки. Ми працягваем далей DNT Regional Scene 2, які ўжо перамог шмат разоў, прям шмат разоў. Так, і мы ўжо ў другім акце, плюс яшчэ у нас была серія стрымоў, таму прасунуліся далёка. Ну як, для мяне далёка, так. Я нават пераадолеў момант, які ў мяне блок быў, на якім ужо я першы акт пераадолеў. Вось мы дабраліся да Дрифтвуда, і мы насамрэч амаль зрабілі ўсё, што я максімальна дабіраўся калі-небудзь у гэтай гульні. Я не думаю, што там шмат прям нарабіў. Я не ўпомню нават, што я Дрифтвуд поўнасцю даследаваў. Я, па-мойму, яго скіпнуў тады, пайшоў далей, кому магу даследаваць, і Дрифтвуд я не агледзеў. І вось зараз мы гэтым і займемся. Дрифтвуд гэта горад, які знаходзіцца на ўзбярэжжы Жняца. І мы тут знайшлі сабе чалавека, ну там, не чалавека, асобу, насамрэч яшчура, майстра, якая сказала нам: хлопча, ідзі-ка ты, каб стаць богаабуджаным, спачатку ідзі навучыся-ка самым крутым штукам богаабуджанага, так? Але я цябе навучыць не магу, калі б магла, навучыла б. Ідзі шукай тых, хто цябе навучыць. Вось. А справа ў тым, што за любымі магамі крыніцы як бы ідзе пагоня, таму адэкватаў ужо ўсіх пералавілі. Нашы настаўнікі хутчэй усё будуць самыя неадэкватныя, якія толькі магчыма. І нам іх патрэбна знайсці, каб навучыцца гэтым цудам розным. Так. Давайте. Прыбіраецца Хальдур тут. Міма яго прайсці я не магу проста так. Добра, напіваю. Что з перчиком? Перчик з намі зараз. Як ви пам'ятаєте, ми паспрабували перчика 200 до його тати. І там почалася бойка, яку я зараз не потягнув. Я зараз який узровень? Ой. Я не подкрадываться ожидаю. Я 9 уровень, а там вороги 14. Розница такая великая, что лепей не. Что у вас тут бывается? Магистры паусюль. Оп. Оу, только не кажется мне, что он зараз бойка будет. Калі вочы магістра трапляюць на вас, яны пашыраюцца, калі амаль выпадаючы з вачніц. Так. Одним пальцем яна показывае на вас. В яе іншай рукі звісаюць ланцугі. Іхан Бен Мест. Я не ведаю, як ты выбраўся, але я вярнуся ў Форт Джой з тобой. Так. Можно погандляваць? Можно погандляваць. Что у тебя есть? Пустая книга по некроманты. Ну, не. Можно сабе лячылку? Не, так само не аб чым. Выжылі толькі параноікі, а нам іх трэба пераканаць. Так. І яшчэ паглядзім, як гэта будзе атрымлівацца. Але што гэта ў нас? Зараз бойка будзе? Давайте паспрабуем патрэбна неяк адчапіцца ад яе. Можна сказаць, што хто? Мы нікога не ведаем. Іх эфех бін маза што? Одно вока прыплюшчваецца, а іншае пашыраецца яшчэ больш, быццам бы спрабуе пакампенсаваць. О, гэта дакладна ты. Гэта дакладна ты. Так. Перакананне фінес. Подміргнуць і сказаць, што мы разумеем, што яна жадае закрыць нас для толькі сябе. Не атрымалася. На мне гэта не спрацуе Бен Мест. Пахістаць сваімі грошыкамі і падміргнуць. Яна падумае на твоёй прапановай. Колькі? Давайте... Блин, ну давайте заховаемся.
Я не жадаю їй шмат платить. Тут не только шмат, мы всех это можем себе дозволить. Или давайте не пера... 50. So little. Так You мало. can sit and think about your stinginess at leisure in a prison cell. Так. Давайте, я поспробую. Давайте, мы можем дозволить себе 100, просто мне не хочется лишних грошей гублять. Вчора увечері до мене прийшов ландлорд і своєю рукою у контракті дописав, що у квартири можна тримати котку. Я віншую тебе? Я віншую тебе. The Magister grabs the coin and looks around shiftily, then turns back to you. 75 ми заплатили. А я так розумію, що ми 75 заплатили з кожної кишені, тому що я бачив, як гроші усі улетіли. Get out of here. And don't let me catch you again. Тропіка відкладається комп того тютю. Твой комп? Що з ним здарилося? The carved figure is a resplendent sight in this ramshackle village. Your touch. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget. Так. Пошли на війни. Я... Який чудовний голос у його. Які я пішли на війни? Что с войной, давайте? А пошли на війни основное. Что на войне? Война поміж Святим Орденом і Старожитною імперією. Старожитная империя — это ящуры, по сутности. Теперь вечный загрузочный экран или экран диагностики открываю. Ну, в сенсі BIOS, так, отчиняется. Але вечный загрузочный экран — это у сенсі, что он перезагружается, он спробує загрузить Windows и перезагружается? Либо что? Може, ми зараз тобі діагностику прямо на стрімі проведемо. Нічого, розказую про те, як я назнішую ельфов. Так. Яка... Що з біскупом? Що їм відомо? Угу. По їх теорії, шукачі напали на біскупа і його, ну, это, прибили. Угу. Старим на ланок, старим диагностики, так. Будем грати у Сапсова на телефон. А, ну окей, ладно. Угу. Я реально вірили у біскупа і сподівалися, що він їх усіх вирятує. Сказать, что мы больше даем доведаться про королеву. Королева дворфов. А что не так с ней? Didn't even give him the dignity of the sword. No, sir. Had them all hung. Real slow like. По його словах, некі джентльмени, де є прийшли, ніхто не ведае, што яны дрэннага зрабілі, альбо ці ўвогуле яны штосьці зрабілі, яна ўся іх адлупцавала хлыстамі і карацей адправіла на экзекуцыю. Вось, і нават не дазволіла ім, як это, упасть на меч. Просто подвесила і вельмі павольна іх придушила. Угу, нейкая королева дворфаў, типу, ляснутая. Только мне, что мне падаецца, гэта ўсё прапаганда нейкая мясцовая. Вітаю, Юджин. Мимо тому, что я не памятаю, як у моей модели открыть Windows, только recovery. Ну, BIOS, так.
Recovery гэта у сэнсе па тыпу бяспечны рэжым Windows, я просто спрабую што разумець, што пра які recovery гаворка. О, жабрак. The kind that don't fancy Жабрак, ты як? studying for a sick dog. Пені да хворай сабакі? Glance at the Сабакі? dog's miserable face tells you it's sick, all right. Яна дакладна хворая. А давайте у сабаку спытаем, The як у dog яго. lies there quietly, clearly and great. Чым яна захварэла? Пакласці руку на шыю. Flinches. A low, threatening growl builds within its throat. О, пачакайце-ка, не-не-не. Мы ж можам размаўляць, я просто не за таго персонажа Dog хадзіў. lies there quietly, clearly and great. You don't smell right. Мы неправильно пахнем. It snaps at your hand. It flinches. A low, threatening growl builds within its throat. Што не так з ёй? Апусціць руку і пад гэты самы, пад яе нашыйнік. Under the collar, you find the sharpened points of metal. Ага, ёй балюча, таму што ў нашыйніку, блін, металёвыя шыпы. The dog bares its teeth at you and growls. Сказаць сабаку, што мы можам яго вылечыць, але ён павінен нам даверыцца. The dog gives you a long, hard stare, but does not bite you. Так. Сабака доўга і уважліва нас глядзіць, але нас не кусае. Пакуль. Перагарнуць нашыйнік іншым бокам. The dog goes to bite your hand, and then realizes the pain is gone. Сабака збіраецца укусіць твою руку, але потым разумее, што боль сышоў. I feel okay. Оп, Thanks, новы ўзровень. Think I'll wander off now. Here, before I go, what can I do to show my Добры gratitude? хлопчык. Звер пра каралеву распавядаў, яна там такая. Ну, як бы нельга атрымаць усё, правильно? Добры хлопчык, так. О, я адчуваю сябе ў парадку, дзякуй. Я, можа, пайду. Перад тым, як пайду, чым я табе магу дапамагчы? Спытаць, хто нашыйнік на яго апрануў. Master did. Ага, то бок, ну, па сутнасці жабрак рэальна пакуты сабаку зрабіў, каб ёй больш грошай давалі. Так, спытаць сабаку, ці ведае ён, што гэта значыць. Wait a minute. Master hurted me. Спадар мяне... Ён зараз зразумеў, што гаспадар яму нашкодзіў. I have a thing I need to do. Я збіраюся ісці, але мне тут патрэбна одну рэч зрабіць. Turns to his Ён master. паварочваецца да свайго гаспадара. Bad man, you. Ну і лае на яго. І ўсё, і збег. You're safe among friends. Неблага. Never forget it. Вітаю, Вячеславіч. Так. Давайте уже брака паспытаем, як ён да гэтага ставіцца. For a grieving beggar whose dog Можа, пэні для сумнага жабрака, у якога сабака збег. Сказаць, што нагадаць яму пра шыпаваны нашыйнік. God damn it. That was my livelihood. Penny for a grieving beggar? I reckon I'm owed it here. Сказаць яму, што мы распавядзем людзям, што ён зрабіў. Wouldn't do that, would you? Oh, yes. You would do that, wouldn't you? I couldn't prevail upon you to change your mind, could I? Можна сказаць, аддай мне ўсё, што ты назбіраў. Сказаць палову. Сказаць, што нам ён можа даць нам пэні, і мы не будзем, ну, гэта, праігнаруем. Просто што ён там назбіраў, правильно? Хутчэй за ўсё ні аб чым. Keeping it together, Bree. I'm all right as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Угу. Never forget it. Зразумеў, Ціркі. Ну так, з гэтай штукай я зразумеў. Карацей, калі коротка, віндаун цябе працуе, яна ёсць, як мінімум, яна не поўнасцю там зламалася, таму што гэта штука будзе запускацца, калі у цябе з віндой яна загружаецца вінда. Вось, просто што нешта ёй пашкодзілася. Канечне, самае простае, гэта проста пераўсталяваць вінду, гэта адказы заўсёды на ўсё.
Вось, але там ужо пытанні ўзнікаюць, можа быць у цябе вінда, типу, калі ў цябе ліцэнзія, то можна просто сказаць ёй, калі ласка, адрамантуйся сама. Ось. Такое можа быць, але там ужо далей нюансы ідуць. Лепей не лезть, пакуль прамога доступа да кампаніі няма ў мяне. Ось. У BIOS-то можна зайсці, просто BIOS тут як бы не дапамога, таму што гэты самы, вінда ёсць. Яно... Адзіны варыянт, калі з'явіцца гэтая менюшка, гэта калі на кампе было 2 вінды. І зараз ён спрабуе загрузіцца з не першай вінды, не з той, якая павінна загружацца, а з другой вінды, якая не працуе зараз. У мяне такое было, ну, у сэнсе, што ў мяне просто на кампе завалялася старая вінда, але запускаўся я з аднаго дыска, і потым дыск адключыўся, і яно спрабавала са старой вінды загрузіцца, якая насамрэч ну, не працуе ніяк. Траблшут спрабаваў і рэкавері. Так, ну, гэта можа дапамагчы, то бок вінда можа сябе адрамантаваць з такога стана. Калі гэта правільная вінда загружаецца. Калі іх не 2 там на кампе. Ёсць нюансы. То бок, ну, я кажу, могуць быць нюансы. На вінблоу направілася 1000, дзякую вяліке. Так, давайте яму... Мы можам сказаць яму, каб ён даў нам грошы, каб мы нікому не распавядалі пра яго сабаку. Альбо просто ісці. Я нават не ведаю. Давайте просто сыходзім. Get lost, you freeloader. I'm working it up. Ой, задзяўбаў. Tales worse over here than a dog already. Hey, this news! Fresh, many a late. Johnny Justin, here's 20. You asked me. Так. Давайте тады гандляры пайшлі ў нас. You needing supplies? I'd stock up if I were you. Так, што я за прыпасаў, і кніжачкі ёсць. Пры гэтым шмат і цікавых. Кот крычыць. Бяжыць крычыць. Цікавая заклёна ёсць. Так, гэта прызыванне... Давайте, можа быць, патрацімся зараз. У нас ёсць 4000. Альбо яшчэ паглядзець. Не спяшацца, можа быць. У нас ёсць, можа, нейкі заклёна некраманту, але просто у Фейна і так... Не, давайте, ведаць што, спачатку мы ўзровень падымем. Спачатку мы падымем ўзровень, а далей падумаем. Кніжны шопінг. Так, ён просто можна ўсе грошы на гэта прадзяўбаць. Там кнігі зараз па 1000 пайшлі. Калі это кнігі па 1000, то я сабе 4 максімум прям дазволю. Прям максімум. Вось, плюс у Фейна... Я бы хацеў Фейну яшчэ накідаць, але ў яго, калі паглядзець нават зараз, так? У яго ёсць адзін слот, і ён уже не ўсе можа заклёны сабе ўзяць. Together, Bree. I'm all right as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Так, это блокуецца фізічнай бранёй ўсё. Па-па-пам. How you holding up? Падняць труп. Дарэчы, даволі танны заклён, у сэнсе хадоў. Можа быць, яго ўзяць сабе, скарыстацца. Ладно, так. Фейну, калі мы нават і будзем браць штосьці, нам патрэбна памяць. Прям памяць. І, бо у заклёну ўжо становіцца шмат, прыйдзецца, можа, нешта на штосьці замяняць. Я пакуль не ўпэўнены, якую сабе камбінацыю заклёнаў сабраць. Люцыка там носіць. Так, яму весела, увогуле. Паехалі па паляпшэнню, у нас узровень. Так, інтэлект можна яшчэ падвысіць сабе. У нас 22 яго зараз. Базава ёсць 18 там насамрэч. У мяне проста прадметы яшчэ разганяюць яго. Альбо... Мы можем, конечно, забить на интеллект зараз и просто разогнать себе память, потому что и 2 слоты себе памяти отрывать. Keeping it together, Bree.
Мы тады большасць заклёнаў, якія там ёсць, мы сабе атрымаем ну, можам узяць, які ў нас ужо вядомыя зараз. You're safe among friends. Never forget it. Я думаю, што я нават гэта і зраблю. У Фейна самая высокая неабходнасць у памяці. Але, блин, у нас і інтэлект тады... Ну, у нас ужо становіцца нават больш памяці, чым інтэлекта. Што, ў прынцыпе, не так было дрэнна, як бы. Там ёсць рыса, мнемонік падаецца. Дае да памяці. А ў мяне яна, па-мойму... Не, яшчэ не ўзятая. Давай-ка пагляджу. Мнемонік дае 3 пункта. Памяць. Ну, просто да рысы бліжэйшай яшчэ далёка. Мы не так даўно атрымалі рысу сабе. Мы можам, канешне, перакінуць што-небудзь. Keeping it Вось, напрыклад, крыты Engineers. I'm all right. Аддаць крыты на што-небудзь яшчэ. You're safe among friends. Never forget it. Аўтаматычнае аднаўленне не атрымалася, прапановвае другія варыянты. Вы бы ведалі, як мне лента сёння думаць. Не трэба! Не трэба, не займайся. Калі не жадаеш займацца гэтым, не займайся. Асабіста, калі цябе ёсць каго паспытаць, няхай гэта будзе галоўная боль для кагосьці яшчэ. I don't come Не патрэбна. Nothing less than the wisdom of the ancients. Vapid fiction broke the nose. keeping it together, Bree. I'm all right as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Я, можа быць... Тут ёсць верагоднасць аддаць супернову, так? У яго супернова ёсць. Якую я ледзь выкарыстоўваю. Я магу яе, ў прынцыпе, аддаць і заменіць на нейкую іншую здольнасць. Давайте одну памяць і один інтэлект. Не, давайте 2 памяці. Няхай будзе памяці. Зараз пакуль будзе карысна. Так, і далей мы разгонім сабе трохі некраманта. Альбо нават не некраманта. Некраманта один узровень падымем. А, у мяне толькі 1 пункт ёсць. Усё. Зразумеў. Можна потом перакінеса разганяць. Учора быў выходны? А выходны па якой нагодзе? Дайце-ка пагляджу. Можа я учора не павінен быў працаваць? Keeping it together, Bree. Просто у мяне на працы было яшчэ некалькі людзей, якія не працавалі. Не, у мяне ў календары нічога такога няма. You're safe among friends. А, за 1 лістапада. Зразумеў. Не, я свой ужо за 1 лістапада скарыстаў. Я такі, можа я прапрацаваў дзень, які не павінен быў працаваць? Просто з гэтым я ўжо нічога не зраблю, гэта ўжо ўсё, да свідос. Можна падвысіць перакананне да 3-го ўзроўня. Так. Перакананне будзе файнай камбінацыяй. Альбо Lucky Charm, які мы таксама. Перакананне нам патрэбна для таго, каб для размоў, што ў прынцыпе можна выжыць без гэтага. А Lucky Charm нам дае... У нас выпадаюць прадметы новыя. Ну, тыпу, дадатковыя, што б мы не адчынялі. І ўжо нават +1 дае неблага. Працадаўца, вяртай мне мой выходны. Не, у мяне ўсё нармальна. Я ўсё нармальна, я адпачываў. Я сабе яшчэ дадатковую выходны там узяў у пачатку месяца і ўсё ў парадку. I don't come visit you, ton. Who will? Мы з сынам ездзілі з коткай знаёміцца, забярэм праз 2 тыдні. Цудоўна. Віншую. Так, можа перакананне. Перакананне як бы круто. Давайте 3, гэта даволі моцнае перакананне, няхай оно будзе. About it too much. Пакуль мы не бачылі, я бачыў, па-моему, толькі 1 раз, калі было перакананне 4. Як бы, у астатнім мы, в прынцыпе, можам даць рады. Так. Лоіс. Ёй файна было бы далей інтэлект разганяць просто. У яе па заклёнах, падаецца, так, слоты нават яшчэ вольныя засталіся. Я думаю, што інтэлект зараз, просто толькі інтэлект. Альбо замест інтэлекта давайте віц вось гэтыя. Яно дае крыты, верагоднасць крыта, ініцыятыву. Вось так я зраблю. Вось, у нас атрымліваецца 10% крыта. Гэта пры гэтым
Так. Keeping it together, Bree. Але гэта толькі на атакі, так? Ну, я ў асноўным для яе больш высокай ініцыятывы хацеў зрабіць. Это файна, You're нормально. safe among friends. Never forget it. Так, далей ёй. Гідрасафіста я ёй прям разогнаў зараз, у яе 10, але, ну, базова 7 і плюс ад прадметаў 10 становіцца. Можа быць, штосьці яшчэ запасное ёй? Keeping it Маланку, типу, together, Bree. падразагнаць трохі. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Давайте пару. А, пару, я только один могу закинуть. Давайте аэротургию трохи. Not called for the junk you sell, then. Угу. Junk? Why, I offer Бартер ее не патрэбны, майстер лору ее не патрэбны. Слухайте, а что ее яшчэ можна ўзяць? Што бы ей яшчэ можна было такого ўзяць, а? Просто я на майстер лору, гэта як бы важна. Давайте працягваем. Просто майстер лору і ўсё цудоўна да таго моманту, ён і падаецца не такім патрэбным, калі ён не становіцца вельмі крытычна патрэбным. Ведаеце, вось прям зараз мне патрэбна майстер лора, таму што мне вельмі у меня новы прадмет, і я яго не магу апазнаць. Мне хацелася бы ведаць, што за ён. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Так, Фейн. Forget it. Верагоднасць крыта 30%. У яго таксама вельмі неблагая ініцыятыва. Можа быць. Than a dozen rotten eggs dropped in vinegar. Давайте фінес і канстытуцыю. Далей, вось такім чынам будзем разганяць. Come visit your tongue. Таму што, зноў жа, на яго часта накіроўваюцца і б'юць яго, а мне не хочацца, каб ён паміраў. Ён усё яшчэ працягвае быць амаль самым тонкім у камандзе. Зараз он трошкі перагнаў Фейна, Together, Bree. дзякуючы гэтаму. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Дрэнна, што няма бэкапаў, добра, што ўчора разабралася, як сінхранізаваць пераклады з гітом, як срака адчувала. Я віншую цябе. Ось, ну, галоўнае, што я не ведаю, вінду перасталяваць гэта не праблема. Праблема гэта згубіць нейкую там працу альбо нешта такое. Ось гэта праблема, прям шкада. Тое, што не вернуць просто так. Так. Keeping it together, Bree. Скаундрел у нас ужо як бы 3 дальнабойныя атакі просто базово можна падвысіць, верагоднасць крыта гэта падвысіць. Я нават не ўпэўнены. Яму, у прынцыпе, не тое, каб прям неабходна. Давайте дальнабойную просто базово яшчэ разгонім. Просто базово і ўсё. Яшчэ 5% пашкоджанняў. I don't come visit your tongue. Абісіны, дайце-ка нагадайце, як яны выглядаюць. Я не памятаю пароды ні сабак, ну, там вельмі рэдка я такое запамінаю. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. А, гэтыя, так. Яны такія. Яны не заўсёды прям сур'ёзныя, у залежнасці ад розныя выпускі іх бываюць. Ось, ёсць такія, типу, трохі... Яны такія трохі, як... Я не ведаю, як апісаць. Яны могуць быць прям сур'ёзныя, як такія прям пантэры, так? А могуць быць такія, просто быццам бы, што я тут раблю. Дурныя такія трохі. Скептычна, ну, не абавязкова. Так, у іх ухі смешна, так, бесіна смешна. Так. Далей Ифану можа быць гэта... У Ифана, па сутнасці, адзінае, што разгнана, гэта бартер. Too much. І мы... Давайте далей. You're safe Бартер among яму. friends. Never forget it. Так, і чырвоны прынц застаўся. Чырвонага прынца... Яго і так рэдка атакуюць.
Канстытуцыя не толькі прям востра неабходная яму. Яго рэдка атакуюць, таму што ў яго і так шмат здароўя. Па сутнасці. Мы можам падвысіць яму, працягваць падвышаць яму сілу і будзем проста мацней біць. Тады і ўвагі на яго будзе больш. Альбо давайте 2 пункта. Вось зараз мы насамрэч давайте яму ініцыятыву дадзім. Я яму 2 пункты ў віц дам. Вось. Гэта як бы верагоднасць крыта, што таксама пашкоджанне, так? Але я жадаю яго мець больш высокую ініцыятыву, каб ён больш штук рабіў. Ну, часцей, раней хадзіў як бы ў хаду. Вось. Таму што яму часта патрэбна змяняць сваю пазіцыю куды-небудзь і ў пачатку бойкі, і вось гэта ўсё, і хадзіць апошнім, ну такое сабе. Усе каточкі дурылкі. Так, ну гэта праўда, гэта праўда. Так. І далей яму... Так, вайная справа. Аднаручная і трапнасць. А пачакайце, у яго трапнасць можа... Не, трапнасць у яго 115. А куды яна дадае? Я памятаю, што трапнасць вышэй за 100%, гэта файна. Я не памятаю чаму. Тыпу, ворагі... Блин, хто памятае правілы у гэтай гульне на трапнасць і на ухіленне? По-моему, трапнасць, па сутнасці, у вас ёсць 5% ухілення, так? Яна у ворага ёсць, напрыклад, трапнасць 100, і у вас ёсць 10% ухілення. Гэта значыць, што у ворага ёсць 90% верагоднасць па вас трапіць. То бок, па сутнасці, ад трапнасці яго адымаецца вашае ухіленне. По-моему, так працуе, так? І потом кідаецца, ну, па гэтай верагоднасці вылічваецца, тыпу, ці трапіш, ці не. Я проста думаю над тым, каб вось гэта падвысіць. Ён падвышае, як бы, трапнасць, проста я не ведаю, ці варта мне разганяць гэтую трапнасць, таму што мне падаецца, не толькі праблема трапіць у чырвонага прынца. Але калі не трапіць, гэта прям шкада гэтага. Давайте просто вось, аднаручна. Блин, аднаручная зброя просто, я ўсё яшчэ... Я хістаюся. Я не упэўнены, што я жадаю аднаручную зброю даваць. Як бы са шчытом ён прям непрабіваемы зараз. Яго малаверагодна ў нейкай бойкі. Калі ў бойкі яго могуць пакласці, гэта значыць, што ўсім капзда. На Death Stranding 2 адпраўляйце 1000, дзякуй вялікі. Нагадваю, што Death Stranding мы як бы прайшлі, але ў нас яшчэ шмат дадатковага контенту, які можна парабіць. Вось, там можам вярнуцца да яго і на пятнічным старме пасядзець парабіць, на босаў пабіць, падвышаць адносіны з кімсьці, альбо, можа быць, будуць прапановы парабіць. Таму што я не думаю, што можна за адзін стрым дадатковы закрыць усё, што там ёсць. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Вось зараз я яму скажу, каб ён тэлекінезам карыстаўся. Няхай у яго тэлекінез будзе. Але навошта яму... Ну, тэлекінез яму дазволіць проста забіраць рэчы са сцен, там, вось гэта ўсё. Ні ў кого тэлекінеза няма, ні ў кого. Вось няхай у яго будзе. Вось, проста некаторыя прадметы немагчыма дацягнуцца, проста фізічна немагчыма дацягнуцца, там тэлекінез патрэбна. Вось, і тут у гэтым моманце нам і дапаможа у чырвонага прынца тэлекінез. Красці рэчы са сцен. На Death Stranding 2 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікае. Зноў жа, з-за таго, што ў Death Stranding 2 яшчэ шмат контента, я думаю, я хутчэй за ўсё буду пытаць у вас, што бы вы жадалі ў першую чаргу пабачыць з дадатковага контенту, таму што мне... Я бы шчаслівы быў бы там проста пахадзіць. Мне і так нармальна было бы. Ось, так само я буду апытваць вас, што чым займаемся. Так, заклён на маланку...
на зямныя вось гэтыя трэмары розныя, вогненыя. If I don't come visiting, А, who will? Fire Whip. Моцны заклён. У одну цель. Keeping it Ага. together, Bree. I'm all right, М, as long as I don't think about it too much. Ворагі, якія набліжаюцца, аўтаматычна атрымліваюць пашкоджанне ад агня. А яно не кажа, колькі пашкоджанняў. Ведаць бы, колькі пашкоджанняў. Лазерный промень. Накладывая запаливание на 2 ходы. То ж самае, пашкоджанне прыкладна тое ж самае, што і хлыст гэта, але дыстанцыя можа. А, 8 і 20 метраў, вось яна розніца. Можа быць і лазерны прамень гэта возьмем. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about Так, запальванне, паскарэнне, гэта ўсё мы не можам сабе дазволіць. it. Never forget it. Палачка, якая са здольнасцю яшчэ. Блін, усё файнае, але ж і грошай у мяне столькі прадметаў няма. Ну, тыпу, у мяне не прадметаў, столькі грошай няма. Давайте ўсё прададзім, што нам не патрэбна. Чарвякі прадаем. Вось гэта дзіда таксама прадаецца. Што яшчэ яму? Keeping it together, Bree. Мяшочак гэта таксама прадаем. As long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Давайте. Няхай яна нам просто грошай дасць. Я пакуль не буду набываць здольнасцяў, таму што я вельмі хутка скублю ўсе грошы, якія ў мяне ёсць. Я лепей пакуль просто пазарабляю, ну, папрадаю ім. Вось гэта 3 амулеты. Мы знайшлі яго на ледзі помсце. Так, на караблі. Але яны нейкія падазроныя. Яны вось 3 ляжалі на стале, і яны называюць лавандавы, фіолетавы і амулет розы. Такое адчуванне, што яны важныя нейкія. Ракавінкі важная штука, я не аддам просто так свае ракавінкі. Шлях нормальных герояў крадзеш. Я шчыра над гэтым думаю. God knows what stuff those beasts. О, у нас ёсць кніга суперновая. Нам яна... А, не, мы можам сумяшчаць жа кнігі, так? Давайте пакінем пакуль кнігі на сумяшчэнне. Так, вось гэта ўсё нам па сутнасці не патрэбна, таму што мы ўжо навучыліся рэцэптам. А, не, так, гэта ўсё... Трэба праз іфана ўсё даваць. Yep, yep. Так, зараз парадак трошкі навядзем. Вось гэта ўсё Keeping it together. ідзе на продаж, таму што мы ўжо ачынілі. I'm all right, as long as I don't think about it too much. Гэта дакладна нам не You're патрэбна. safe among friends. Я ўсе кнігі такія чытаю перад тым, як я ўвогуле ачыняю. Ну, як толькі я іх атрымліваю, я адразу іх чытаю. Мы можам, конечно, перачытаць іх усе куценька, каб упэўніцца, што я дакладна не прадзяўбуся. Але я не думаю, што гэта прям важна. У прынцыпе, усе астатнія кнігі таксама можна. Я не думаю, што яны мне спатрэбяцца. Тое, што мне падабаецца ў Baldur's Gate, гэта тое, што квеставыя нейкія важныя прадметы, яны адзначаны, што ён важны квеставы прадмет. Аранжевым такім. Ад якога лепей не пазбаўляцца. Спадзяюся, тут такога няма. Ну, што яны прям патрэбныя. А давайте і гэтай кнігі. Мы, як бы, падаецца, чыталі. Так, яны важаць. Калі хтосьці гуляў і памятае, што нешта мне нельга прадаваць вось з гэтых кніг, калі ласка скажыце, я не супраць падказкі. Never forget it. Таму што наколькі... А, ну вось гэта Бібліі Крафта я таксама ўсе чытаў. Smells Хацелася б пра масава адправіць усю іфану. rotten eggs dropped in a vat of vinegar. Давайте іфана просто поблізу тут поставім. Who will? А, блін, я не магу так просто гэта так зрабіць. Вось такім чынам. Усё роўно не дацягваецца занадта. Your fish sticks of the void. What kind of that Keeping it together, Bree. I'm all right, as long Не, гэта не хутчэй, не халера. Я спрабаваў. You're
Я ж не могу обрать некалькі прадметаў. Не могу обрать некалькі прадметаў. Keep talking, dwarf, and you let that bit in sawdust from a cell floor. М? А, гэта таму што радок зверху дадаўся. Так, давайте іфана ўніз піхнем. Ось сюды. Іфану. Парадачак сабе трошки навядзем у інвентары. Журнал Александра пакінем. Мне здаецца, у DOS нельга прадаваць квеставы прадмет. Але ці бывае такое, што прадмет, які важны для квеста, але ён не з'яўляецца квестам? Пытанне, я зараз прадаю розныя кнігі, і я баюся, як бы не прадаць важныя кнігі для сюжэта. Я не думаю, што тут нешта ёсць зараз. Так. Памятаю, Kingdom Come прадала квеставы прадмет, потым бадзяліся па ўсяму свету і шукала таго гандляра. О, так. Я не памятаю, якой якой гэтым самым, якой гульнёй я быў траўмаваны, што я пачаў баяцца прадаваць рэчы. То бок, па сутнасці, гэта ж не я прыдумаў. Просто не ва ўсіх гульнях у цябе ёсць, пакуль ты не пройдзеш гульню, ты не даведаешся, што ты можаш прадаваць, а што не. І ў выніку ў мяне пры першым праходжанні, звычайна, інвентар поўны. Гэта я зараз прям экстрэмальна іду, каб вы разумелі. Яно бы ў мяне ўсё адправілася бы на Леді Помсту зараз. Я просто думаю, што я не буду гэтага рабіць, таму што Леді Помста хутка пераўтворыцца ў сметніцу, якой я ні халеры не буду рабіць. Мяне так котар траўмаваў. Я вось не памятаю, што маім было вось траўмай, дзе які момант. Але пасля гэтага пачалося. Дарэчы, вось гэтая неабходнасць усё сабіраць, яна таксама траўма ад нейкіх, РПГшк старых. Старыя РПГшкі часта маюць абмежаваную колькасць досведа, які вы можете атрымаць у гульне, і апошні босс можа апынуцца у десятак разоў мацней, чым тое, што вы змагаліся літаральна перад ім. То бок вы прыходзіце на апошняга босса, ён, калі вы не можете пакінуць гэтае месца, і вы абсалютна не падрыхтаваны да бойкі з ім. І гэта вы вызначаеце. Гэта JRPG-шкі часта такое рабілі. У Final Fantasy некалькі такіх момантаў бывае. І вы можете сябе залочыць у тым, што вы павінны выбрацца з гэтага месца, калі можаце ўвогуле, альбо загружацца вельмі далёка. І гэта прям праблема. Ось. У цябе там дакладна ёсць нейкая кніга, якую ты ў мінулы раз знайшоў у ведзьмы па закліку істоты. Не памятаю такога. Дзе там Іфан? Іфан, аддавай кнігу якую важную. Так, гісторыю сямі багоў. Так, не давайте перасартуем я гэта ўсё. Контракт воўка, гэта я прадаваць не буду. Глядзім. Трэці сейф пакінуў спадчыну жудасную звычку захоўвацца практычна кожны шаг. Дагэтуль адвучваюся. Сейф, які тыпу перазапуск, вось гэты, пра гэта сейф гаворка. Можа я не браў, але я дакладна чытаў. Ну давай паглядзім. Бібліі крафта, зноў крафтавыя кнігі, маніфест карабля, так, нататкі, лісточак, так. З Аддаліс, гэта не тое. Чырвонае ружы, гэта вось пра чырвонае, пра крывавы ружы, пра яе гаворка была. Такая... Чаму не магу прачытаць просто? У сэнсе, а чаму гэта не опцыя? Чаму нельга чытаць?
Я павінен прыбраць з тавараў, каб паглядзець. Нешта дзіўна. Так. Просто книги Старожитная империя. Пропустил я за гульню года голосовал. Я паспрабаваў голосовать у аўторак, и так нам тады Cloudflare не дапамог и зламаўся. Я зламаў интернет, калі пайшоў голосовать, короче. Вось приказная гісторыя. Вось. Легенда Чырвонай ружы. Сиван. Так, это про яе, магистр Сиван? Не она, это магистр, правильно? Deadly Shadows. Deadly Shadows быў другі сейф. Ну ён, гэта самы, там маёнтак, не маёнтак, а як ён, там дзе дзяцей, гэта прытулак, карацей, для сірот. Вось ён траўмаваў мяне, прям, але ён не захаваннем мне траўмаваў. То трэці? Катька, у меня в голове... слушайте, не-не-не-не, это я дурный. Deadly Shadows. Сейф. Сейф Deadly Shadows. Ён трэці. Так. У яго няма як бы нумара. Так, і другі гэта там нешта Age, Metal Age. Так. Я не гуляў у другі, я гуляў у трэці, так. Я ў трэці перазапуск гуляў. Я просто серыя, моя першая серыя гульня ў серыі, гэта трэцяя. І яна як бы не трэцяя для мяне, яна для мяне першая, таму што я нумара не было ўвогуле. Я ведаў, што раней былі часткі, але тады для мяне гэта было ў навінку ўсё. Вось, і потым я толькі ў перазапуск гуляў, я не гуляў у першы другі, абсалютна. Гэта не кніга будзе, а старонка. Старонкі, нататачкі. Ліст даліс, нататка, медычныя нататкі, нататкі капітана, ліст ад Сівана і ўсё. Дварфійскія традыцыі. Давайте кутенька прачыталі. Нічога нам не адзначылася. Но мне падаецца, тады няма. Я, можа, не падбіраў. Вось традыцыя гномаў, так? Ну ўсё. Давайте почитаем тогда ее. Нечто такое. Поклониться там, вот это все. Некому Vulture. Давайте ее не будем продавать, хотя и уже не потребно, потому что я ее прочитал, да, это да. Про эту ведьму. Я зараз только у меня склалася про якую ведьму. Я подумал про ведьму яшчэ на этом самом, на попереднем выспе. Вот там. Каб вы разумелі, столькі кніг, а яны каштуюць усяго нічога, 218. Але я не для таго іх прадаю, каб яны просто не займалі месца і візуальна шум не стваралі, а то я прям не разумею, што адбываецца. Ну вось, ужо лепей, ужо не настолькі перагружана у Фейна. А то жудасць якая. Нормально, напрадаваліся. Першая і улюбёная трэця, але найлепшая, кажа, другая, абавязкова буду яе праходзіць. Так, я думаю, што гэта... Я думаю, мне будзе складана, таму што яна ўжо састарэлая будзе, але, ну, тады я памятаю, што якраз такі усе тое, што я чытаў па водгуках, гэта па тыпу, перазагрузка Deadly Shadows, гэта ж ўжо, ну, як перазагрузка, так, першая перазагрузка серыі Сів. Вось, і што, тыпу, раней было лепей, вось такое я чуў. Але я такі, якая ж чмурэнная гульня. Ну, тыпу, можа там і лепей, а потым я чытаю, чым яна лепей, і людзі кажуць, што яна лепей у тым, што мне не вельмі падабаецца. У яе ёсць, напрыклад, ну, у параўнанні, так, у першай ты можаш пазмагацца на мячах там з ворагамі, і гэта плюс-мінус нармальна. Ну, у першай, выбачаюся, у другой, то бок у папярэдняй частцы. Ты як бы, гэта не такі, гэта як бы стэлс, але апцыянальны стэлс. Я не ведаю, наколькі гэта праўда. Тое, што я кажу, гэта можа быць абсалютна непаразуменне нейкае, таму што я не гуляў. Мне немагчыма параўнаць. Ось, але паспрабаваць яе файна было бы. Як мінімум паспрабаваць.
Вось, Фенікс Дайв. Гэта мы дакладна набываем. Што без пытанняў. Нават не задумваемся, што бы гэта ни было. Фенікс Дайв ідзе да нас. Далей. Некія ваенныя здольнасці. Пашукаем. Атака Бліц. Скакнуць ад адной цэлі да другой, атакуючы да двух цэляў, наносячы бла-бла-бла пашкоджанняў. Цели выбираются выпадкова у 10-метровым радиусе. Ну, в принципе, неблага. Але не тое, каб прям... Калі б статус нейкі накладывала, я бы, можа, дакладна жадаў бы. З іншага боку, гэта яшчэ адна здольнасць, каб падабрацца бліжэй да ворага, давайте возьмем. Так, правокацыя, праворот. І бар'ер. Дае 92 фізічнай брані. Снарады, якія его страпляюць, адбіваюцца назад у таго, хто яго скаставаў. То бок, ну, па сутнасці, адбівацца назад. Ну, в прынцыпе, неблага, але мне шкада 830 монет на гэта. Я не буду набываць. Другая частка няблага зараз граецца, там не настолькі страшная графіка. Я думаю, ну, я глядзеў, па-моему, стрым кагосьці. Не памятаю, просто адчыніў выпадкова нейкі. І выглядае, я не ўпэўнен. Ну, вядома, у параўнанні з Deadly Shadows, як бы там настолькі крутыя тені для свайго часу, што яна супервысокатэхналагічная у параўнанні з Metal Age. Але калі ў Metal Age цікавы сюжэт і як бы нармальныя механікі, то ўсё што заўгодна можна пагуляць. Так. Другая частка лепей за ўсё працуе, як стал з галаволомка, вось і ўсё. Ну окей, я не магу параўнаць. Тыпу, таму што няма з чым мне параўноўваць, я не гуляў. Вось, але я думаю, цікава было бы. РВДак, вітаю. Гэта самае. План на наступны тыдзень. У панядзелак у нас будзе урок польскай у нас будзе ў панядзелак. Мы пачнем таўматурга, але я не думаю, што я вытрымаю перакладаць з польскай прям усё. Таму, хутчэй за ўсё, я спынюся дзесьці на, ну, 1 гадзінку, можа, 1,5 на польскай. Не жадаю сябе прям перагрузіць, каб потым цэлы дзень адыходзіць ад гэтага. Папярэдні раз на Divinity я трошки падзламаўся. Я адыходзіў некалькі гадзін потым. Вось. І далей, з-за таго, што гэта будзе няпоўны стрым, так, то мы потым будзем праходзіць, хутчэй за ўсё, Broken Age. Альбо, у залежнасці таго, наколькі я зламаны буду ў гэты момант, я, можа, запушчу штосьці абсалютна адпачыць мозгу, альбо Dismantle, альбо Hardspace Breaker. Дарэчы, я не вытрымаў, я ў Dismantle яшчэ пагуляў. Па-за стрымом, там, з-за таго, што геймплей як бы не настолькі развіваецца, я просто там пабегаў, яшчэ палупіў розныя рэчы і, карацей, адпачываў. Вось. Даволі файная гульня, вось якраз для адпачынку, адключыць галаву і ўсё. Даволі файненька. Што яшчэ? Аўторак, серада, у нас пераклад. Будем займацца перакладам, таму што пераклада яшчэ шмат. Як бы, я жадаю хаця бы скончыць размову з трупам, хаця бы адрэдагаваць і адправіць яе на праверку. Калі я яе скончу, то я пераключуся далей рабіць мірагаловага, але паглядзім, карацей. У аўторак што я буду рабіць? Я буду вычытваць, калі штосьці патрэбна вычытаць. Ну, то бок, ну, з таго, што ўжо гатова да астатніх. Калі штосьці будзе. Я не правяраў гэты тыдзень, ці дадалося што, я бачу, што людзі робяць, і паведамленні мне прылетаюць у пошту, але, можа быць, нічога такога. Вось. І далей гэта я буду займацца якраз такі размовай з трупам, выпраўляць там памылак яшчэ хапае, там дзесьці нам 3-4 тысячы радкоў яшчэ выпраўляць, і мы іх павыпраўляем. Ну, яны не 3-4 тысячы, іх насамрэч, іх трэба, гэта лічбу трэба дзеліць на, тыпу, 8. І, ну, прыкладна, там, на 7, прыкладна, так. Таму што гэта, адзін радок, гэта цэлы блок з інфармацыяй на гульню. На гэты радок, як бы, на гэтую інфармацыю. Там, што там пераклад у нас ёсць, і акторы, хто каму што кажа, вось гэта у нас все захавана. Вось. Прыкладна такі план. Я скажу, што я не ўпэўнены, што рабіць на наступны, ну, то бок, пасля гэтага на наступны тыдзень. У мяне сумневы.
Я яшчэ не планаваў, я думаю, я буду планаваць на наступным тыдні, і насамрэч я думаю, што гэта залежыць ад таго, як у нас з перакладам пойдзе. Таму што калі пераклада яшчэ будзе, я буду незадаволены тым, колькі які прагрэс у мяне будзе за аўторак сераду. Я, можа быць, зраблю яшчэ тыдзень, яшчэ дадатковы аўторак сераду на пераклад. Заўсёды можна рулетку. Не, я перажываю толькі за пераклад у гэты момант. Я жадаю прасунуць пераклад, вельмі жадаю прасунуць пераклад. Я дагэтуль не думаў, што будзе цікава назіраць тое, як я сяджу, выпраўляю проста, гэты самыя памылкі, таму што мне падавалася гэта супер сумна. Вось, але у нас файны стрым атрымаўся, і я думаю, што гэта варта, гэта, вам дастаткова цікава, а я вельмі жадаю гэта рабіць, і я не мог знайсці сабе вольнага часу, калі я гэта буду рабіць па-за стрымом, таму што стрымы гэта вялікі кавалак майго вольнага часу. Лайнка гэта весела, так. А гэта самы, калі да мерагаловага дабярэмся, то гэта прям гэта будзе прям весела. Мерагаловы прям, мне прям смешна, я ламаюся, я калі сяджу, яго выпраўляю, там такія нюансы вылазяць, яны не вельмі заўважныя, вы калі чытаеце яго на ангельскай нават, яно не настолькі, вы не задумваеце, у пэўны момант мерагаловага вы пачынаеце просто прапускаць галавою, вы пачынаеце, што ён нясе вам нейкую херню, вось, галавой як бы не ўспрымаецца. А калі учытвацца і разумець, што ён кажа, 2 гадзіны, 3 гадзіны яго расісцкай тэорыі, гэта просто нешта. Прям смешная штука. Жагарэлі той сумны контент 50% эфира займае. А я не ведаю, а чым ён займаецца. Просто я прям рэдка... Яго стрымы, звычайна, гэта туды, куды мяне рэйдам закідвае ў апошнюю чаргу. Усе там апынаемся, але гэта звычайна ўжо тады, калі я адключаюся ад твіча, таму я вельмі рэдка туды трапляю. Ось. О, круты лук, дарэчы. Мы можам Іфану нейкую зброю даць? Прям... Просто Іфан наносіць прям вялікія пашкоджанні. Мы можам даць яму нейкую штуку, якая будзе заменіць яму бягучая. Так. Гэта Вісперер. Ён прям мацней. Можа быць, варта яго ўзяць. Ён дае яму яшчэ скайшот. Шок і атруту. Слухайце, можа быць, патраціцца? І ўзяць Іфану прям здаравенную просто... Нягледзячы на тое, што ён прабівае пад броню, перастане прабіваць пад броню, просто дыяпазон атакі настолькі вырастае, што гэта прям файна. То бок да гэтага яго было 18-19. Так, 18-19 і 6-8, так? І гэта ў суме у нас будзе даваць ад 24 до 27, так, пашкоджанне. А там нават самае высокае пашкоджанне ад бягучай зброі, гэта самае нізкія, якія мы можам нанесці вось гэтым Вісперерам. Я думаю, гэты дыяпазон прям варта зрабіць. Перакладвае. А што ён перакладвае? Серыялы я бачыў, я заходзіў на серыялы, я проста не разумеў, што ён перакладам займаецца. Перакладам чаго, мне цікава. Мне цікава, хто якія пераклады робіць. Ціртхі. Я не памятаю, ты ўжо казала ці не, які пераклад ты робіш. Я, можа, ўжо пытаў, я могу забываць. Ён герояў робіць. А якіх? 3-х, 4-х? Там проста, я памятаю, хтосьці рабіў ужо. Рэзервацыя ж, по-моему, робіць нейкіх герояў, так? Ён да рэзервацыі далучыўся, так? Ты Тропіка 4. Ага, зразумеў. Ну, файна. Так. О, рэактыўны стрэл. Тыпу, калі вораг вызначаеце лакацыю, і калі ў яе хтосьці рухаецца ў гэтай лакацыі, вы аўтаматычна страляеце па ёй. Каштуе ўсяго 2, а чаму рэальна, калі можна тактычна зрабіць? Так, не, пачакайце-ка, спачатку. Я возьму лук 100%. І гэта палова нашых грошай будзе. Вось гэта 2 кнігі і лук. Так.
Балістычны стрэл. Чым далей наносіць 36-38 фізічных пашкоджанняў, плюс 12-16 праніклівага пашкоджання, гэта таму, што у нас арбалет зараз так робіць, так? І атрымліваем 5 дадатковага пашкоджання за кожны метр дыстанцыі. То бок, прям файна. Гэта было бы таксама файна атрымаць сабе. Так. Тактычны адход, скайшот, рыкашет. У нас ужо ёсць рэактыўны стрэл. Стрэл, які пранікае скрозь ворагаў, і гэта ён ігнаруе броню. Блін, у пэўнай сітуацыі гэта можа быць прям вельмі моцна. Пры гэтым пашкоджанні даволі высокі, 48-54. Solder from a cell floor. Так. Рэактыўны можа быць таксама вельмі добра абменьвацца. Патэнцыйны рэактыўны стрэл дае 3 стрэлы, як бы, то бок 3 разы пашкоджвання ад зброі. Гэта файна, так? Гэтая штука, яна адразу наносіць у 2 разы 10 пашкоджанняў больш, чым можна тваім стрэлам, але пранікае пад броню, што вельмі крутая рэч, насамрэч. Smells worse over here than a dozen rotten eggs dropped in a vat of vinegar. А давайте возьмем лепей вось гэтую кнігу. Пранікаць. If I don't come visit your ton, who will? Я яшчэ падумаю. Я, можа быць, набуду яшчэ кнігу вось гэтую на тэрыторыю. Просто я не думаю, што Іфа настолькі месца будзе насамрэч у яго інвентары. Яшчэ справа ў тым, што варта не занадта шмат кніг набываць, бо мы іх яшчэ знойдзем. Это не такая праблема. Ну, я думаю, што нам іх надаюць дзе-небудзь. Так, Іфан. Ідзі ў свой інвентар. О, малюнак. Малюнак трэба прадаць. На Death Stranding 2 адправляецца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Так, апранаем гэта. І вучым вось гэта. Stinks of the void. What kind of rat would sell such filth? Далей, гэта мы аддаем чырвонаму прынцу. І дзесь яшчэ кніга была вось тая. Чырвонаму прынцу. Я перакладваю больш для таго, каб у галаве гэта ўкладваць усё, не для таго, каб... Я ведаю, што можна з іншага інвентара браць, гэта хутчэй проста ў галаве трымаць. Than a dozen rotten eggs dropped in a vat of vinegar. Так, вось гэта, файна. Гэта у нас усяго 1 каштуе, таксама скок, файненька. Вось так вось зробім. І у нас яшчэ адна за 2 ёсць, вось так. Оп. Падаецца ўсё. You're safe among friends. Never forget. Усё файна. На Divinity Original Sin 2 отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі. І яшчэ 10 тысяч. Я ведаю, што вы прытрымлівалі пункты, я прям ведаю, разумеючы прыкладна вашу дынаміку, колькі вы глядзіце і тое, што у вас у абодвух падпіскі. Я упэўнены, што вы накапілі там нармальна, вы спакойна маглі бы забіць, ну, як бы, яны у вас, вы прытрымліваеце пункты, каб даваць іншым гульням перамагаць. І таму вы можете гарантавана забіраць кожны другі тыдзень, напрыклад, за гэтага. Я разумею, што гэта у вас так. Я прям упэўнены. Вы не можете, я упэўнены, што вы таксама не можете перабіць усё, то бок вы кожны другі тыдзень альбо трэці будзе перамагаць іншая гульня, вы не можете гэтага перабіць фізічна. Акрамя, калі вы пачнеце закідваць грошы яшчэ на кофе вы... Кофе мае толькі памеры вашага гаманца, вось і ўсё, не стрыманы нічым больш. Вось, гэта так вы можете яшчэ закідваць, але я разумею, што вы яшчэ прапускаеце іншыя гульні наперад. Так, это ёсць? Малюнак отправляется Ифано. Что-нибудь яшчэ можа быць. Это у нас усё праклятая розная зброя і іншая, так?
Зубы чамусьці, вочки шмат каштуюць. Ну, нормально так каштуюць. How you holding up? Пакінем. Перзнік. Перзнік у мяне даўно. Я не ведаю, хутчэй за ўсё, зноў жа за оверлея Овервульфа, які... Ну, ён запускаецца аўтаматычна запускам вінды у мяне, і я яго не вырубаю. Вось. А і ён не вяртаецца ў мяне гэты. Я зараз Овервульфа выключу. Я не думаю, што ад гэтага... А, не, вось. Оверлей Овервульфа выключаны і з'явіўся персонажы. Ён проста амаль з самага пачатку гульні у нас там адсутнічаў. Я яшчэ здзіўляўся, чаму яго там няма. Так. Што у нас засталося па грошах? Па грошах у нас 2000, і мне трошки шкада зараз больш траціцца. І добра, што мы падразагналі Чырвонага прынца, у яго з'явіўся рывок, гэты, скок Фенікса. Вось, гэта файненька. Ён будзе больш мабільным. І плюс яшчэ атака Бліц. Таксама файна, таму што гэты рывок па некалькіх цэлях можна дабірацца да ворагаў. А можа давал кампа табоскі знак, што трэба уладкавацца на фултайм працу, апацца да паўнавартаснага кампа. Ну, я не ведаю. Ну, з тым машыны яшчэ ёсць. Не, так праблема з тым машыны, што тебе як бы на ёй не папрацуеш, я так разумею. Яна ж не вінду ганяць будзе, яна будзе ганяць SteamOS. А SteamOS гэта па сутнасці аперацыёнка для Steam Deck'а. Could you help me? Ну, па сутнасці. Яна там для чагосьці іншага. Яна спачатку, яны даўно ўжо яе распрацоўваюць. Вось. Я, да рэчы, цікаў, што там... Я ніколі не калупаўся, не цікавіўся. Мне цікаў, што за яна ўвогуле. Startled, the guard leaps backwards and reaches for her weapon. She locks eyes with yours before releasing the grip on her blade's hip. Напужаная ахоўніца адскоквае назад і цягнецца за сваю зброю. Яна глядзіць табе ў вочы. Яна сустракаецца з табой вачыма перад тым, як адпусціць свой меч. Тебе не патрэбна так пужаць мяне? Could have sliced your neck clean open. Я б магла табе самую глотку разрэзаць. Фрыкнуць. Мы нават не падкрадваліся. Ці яна няўжо ён так баіцца звычайнага падарожніка ў цэнтры Дрифтвуда? Harmless. Звычайнага, ну, па тыпу, бяспечнага. Every ripple in the sea could signal an attack. Угу. Па тыпу, ўсё, што заўгодна можа быць праклята безданню і напасці на She цябе. locks an icy glare on you. Яна глядзіць халодным позіркам на цябе. Man, woman and child could be І кожны мужчына, жанчына і дзіцёнак можа быць пагрозай. Якія мы нервовыя. Ладно. Так, я файна закупіўся. Нам, па сутнасці, патрэбна атрымаць інфармацыю, так? Так, што у нас тут? Чаму у нас тут чырвоненька? Чырвоненька гэта лакацыя, так? Я наколькі я памятаю. Дзеці. Не, дзеці тут адзначаны як нешта. Чаго вы тут стаіце? Hello, mister. The little boy looks at you. Маленькі хлопчык глядзіць на цябе, ён калупаецца ў сваім носе. You be careful. My daddy's a magister. Табе лепей быць асцярожным, мой тата магістр. No, he's not. His daddy's Не, a fisherman. гэта не так. His daddy's Яго right. тата гэта рыбак, як большасць татаў тут. Сказаць, што, ну, нічога тут цікавага. Наш тата бог, хутчэй за ўсё. They stare at you in disbelief. Яны глядзяць на цябе з недаверам. Потым пачынаюць смяяцца. You're weird. Ты дзіўны. Спытаць, што яны там шукаюць, калі глядзяць на ваду. We're waiting for our friend. Мы чакаем нашага сябра, ён паправіўся паплаваць, ён павінен хутка He went вярнуцца. swimming all the way to Fort Happy. Так. Ён адправіўся плаваць увесь шлях да форта Хэппі. То бок, гэта не той хлопчык, якога мы там бачылі ў самым пачатку. Падаецца так. Яны абяцалі магчымасць ставіць свой софт. Гэта Linux жа. Гэта Linux? Не, SteamOS, але можна накаціць Linux. Дакладна гэта Linux, просто гэта не мае сэнсу. Ну, тыпу, чаму гэта Linux?
Я просто спрабую, гэта зборка такая нейкая цікава. Просто глядзіце, якая праблема. Большасць гулень, якая ідзе на Steam Deck'е, яна не ідзе на Linux. Ну, без нейкага, ну, по типу, без контейнера, там, як, ну, Wine. Ну, вось, там, вядома, Steam дадае свой Wine, але, глядзіце, Steam Deck — это маленькая партатыўная кансоль, адносна маленькая. Вось, і у яе упіхваць Linux, каб потым там запускаць Wine, каб потым ён запускаў нейкую гульню, гэта ж капец нагрузка на Steam Deck. Гэта ж і разраджаць яго будзе хутчэй і ўсё. Можа, яны нешта сваё тыпу нейкую хрень прыдумалі? Потому што дзве аперацыйныя сістэмы не павінна быць. Внутри Linux. Давайте, мне цікаво, я пойду погуглю. А то я абмярковую ніяк не падмацаваны, просто у мяне ў галаве не укладваецца. Я не супраць... У трэцім стымосе ёй Протон. Добра. Я просто не карыстаўся ніколі SteamOS, абсалютна. Я нават нічога пра яе па сутнасці не ведаю. Ага. Ну так, гэта сапраўды лінуксаўская дыстрыбуцыя. Ага. А як ён запускае? Як ты запускаеш? Версія 3. Трэба чытаць прям. Я можа... ну вось, сумяшчальнасць Proton з віндой. Я просто гэтым не займаўся, я даўно Linux геймінгам не займаўся. У мяне зараз карцей, у мяне нідзе Linux зараз не стаіць. У мяне есть только віртуалка адна лінуксаўская і ўсё. Просто мне за працы. Раней у мяне быў комп, які быў мой, па сутнасці, і на ім стаяў Linux, я працаваў з яго. Потым было патрабаванне кампаніі карыстацца, Linux, гэтым самым кампом кампаніі. Вось, а потым яны перавялі гэтыя Linux на вінду. І ўсё, і у мяне зараз вінда. Вось, паўсюль, абсалютна. Ну, карацей, ты зразумеў, я Протоном просто не карыстаўся, я выпаў абсалютна. Вось. А калі ён з'явіўся-то, чаму я міма яго прайшоў? Першы рэліз у 18-м годзе. Ну, я дзесьці у... Не так даўно перайшоў. Просто геймінгам на Linux я даўно не займаўся, так што, ў прынцыпе... Ну так. Апошнім, чым я займаўся, гэта запускаў Wine. Альбо я запускаў просто толькі тое, што аўтаматычна ідзе на гэтым самым, на Linux. Просто працуе па замаўчанню. Fort Joy? That's what I said. Fort Joy. He's gonna find his mum and bring her back. Ён пайшоў шукаць сваю маці. Кстати, імя іх сябра Джой. Cool. How did you know that? Круто, а як ти довідався? Mister, have you seen our friend Joe? Ти бачив нашого сябра Джой? Tell them the truth about Joe. Кажи правду о They Джой. have to grow up sometime. Яны ж павінны вырасці ў пэўны момант. They don't know, can't hurt them. Don't tell them. Што яны не ведаюць, не можа ім нашкодзіць. Не кажы ім. Kids are resilient. Tell them the truth. Дзеці трывалае, скажы ім праўду. Сказаць ім праўду. Джой быў з'едзены акулай. Мы ж прачыталі... З-за таго, што мы пераўтварыліся ў эльфу, памятаеце тую акулу на беразе? Якую мы, па сутнасці, забілі і знайшлі нагу унутры дзіцёнка. І з-за таго, што мы у эльфа пераўтварыліся, мы з'елі гэтую нагу і змаглі атрымаць успаміны, што гэта былі, што гэта нага належала дзіцёнку, якога якраз-такі Джой клікалі. Вось, не дабраўся ён да Форт Джой. А як жа панты, што Linux лепшая OS, а Microsoft крыварукі і прагны? Не, слухай, глядзі, гэта не звязаныя дзве рэчы. Microsoft крыварукі і прагны,
гэта без пытанняў. У гэтым як бы сумневаў няма абсалютна, так? Просто Linux таксама не мае такіх рэсурсаў і грашэй, як Microsoft. Гэта трэба разумець. Ну, як бы Linux крутая сістэма для распрацоўкі, яна мае шмат плюсаў, але для гульні, калі вы жадаеце, ну, геймінга, і калі вы гуляеце так жа, як гэта, літаральна паглынаеце гульні за гульнямі, як я, то вам Linux не зусім падыдзе. Вам будзе складаней на Linux, чым на Вінде. Вось. Зараз я не ўпэўнены, але, ну, 10 гадоў назад гэта было актуальна. Вось. Просто я працаваў з Linux, у меня Linux на большасці машын стаяў. Але ўсё роўна у мяне абавязкова была машына, моя гульнявая машына, з якой я гуляў, ну, у гульні. Вось. Полностью пераходзіць на Linux. У меня была спроба, але я зразумеў, што мне некаторыя гульні просто не запусціць нармальна на тым, што я мог. Зараз можа і палягчаць гэтым. Таму, калі яны дазволяць запускаць сваё на машыне, то не мусіць быць вялікіх праблем з сумяшчальнасцю. Не, ну я думаю, што так. Я думаю, што цікавая штука. Цікавая штука. А типу Linux просто... Калі сумяшчальнасць з прыладамі вінды будзе настолькі эфектыўная, што гульня, якая спакойна ідзе на віндзе, ну там якая-небудзь моцная гульня, яна не будзе вельмі патрабавальнай для Linux машыны, то Linux вельмі, в прынцыпе, замяняе вінду. Ёсць дарэчы, Linux таксама не падыходзіць для ўсіх, напрыклад. Фоташопа для Linux як бы нармальна няма. Ёсць прылады, якія тыпу таго ж ўзроўня, толькі па сутнасці вам патрэбна, ну, фоташопа там няма, в любым выпадку. То бок, а фоташоп па сутнасці стандарт індустрыі, то бок, калі вы там дызайнер, там малюеце штосьці у фоташопе, вы просто не можете сабе, калі вы прям зарабляеце на гэтым асабіста, калі вы працуеце ў карпорацыі якой, у вас просто няма выбора. Вы не маеце выбора, і не таму, што Linux дрэнны, а таму, што просто пэўная прылада зроблена толькі для вінды. Ну, альбо для Мака. Дарэчы, фоташоп жа на Маке павінен быць. Калі яго там няма, то гэта просто нахрен Мак. На Румтрейдер адправляйце 500 дзякуй. Таму, калі яны дазволяць запускаць сваё... ну гэта я ўжо чытаў, гэта каментар. Давайте, што мы дзецям кажам? Давайте скажем правду. Это вам будзе складана, але вы зразумееце. Так, страх з'яўляецца на іх маленькіх тварах. Не, гэта жудасная рэч, не трэба такога расказаць. Я ўпэўнены, што гэта быў не Джо, а нага кагосьці іншага ў гэтай акуле. Яна пачынае плакаць. Бен глядзіць спачатку на яе, а потым на вас, зноў пачынае таксама плакаць. Варыянт адказа Undead. Прыстаць на калені. Поднять это самое чин, як это, крануть товара дзіцёнка і разгарнуць яго да сябе, сказаць яму, што смерць не так уж і дрэнная. Valve і Габен ведаюць, што робяць. Яны дакладна ведаюць, што яны робяць больш, чым Microsoft. Я дакладна гэта вам скажу, але у Microsoft просто гіганцкія рэсурсы. Просто гіганцкія. Ну, трэба разумець прям. Давайте. Каб вы разумелі, так? Не, гэта не тое. Не, гэта не карыстанне, мяне цікава грошы. Як яны, колькі іх у параўнанні, так. Net Wars, вось. Ну і зараз прыкладна яны аднолькава. Што цікава, у Microsoft і Apple прыкладна аднолькавыя кошт зараз, капіталізацыя іх на рынку. Але ж штука ў тым, што рэінвестыцыя у гэтага самага, у Microsoft, у розныя сервісы і іншыя, яна, па-моему, больш па адсотках, чым у Apple. У Apple ёсць нейкі там на падтрымку шмат чаго ідзе, а Microsoft ён типу не на інавацыі, а на типу перапродаж не розных сервісаў, там такое ёсць. У Valve павінна быць менш. У Valve на гульнявым рынку яна як бы моцная, але Valve Net Wars. Так.
Там 4 триллиона, как вы разумели. А, не, почекайте, что? А, не, все нормально, гэта не биллион и триллион, гэта як бы розница есть. Биллион гэта мільярды, а триллиарды. Карацей, 4 триллион. Зараз я... Миллионы, мільярды, триллиарды, так? Карацей, 4 триллиарда каштуе Apple і гэты самы, і Microsoft. Valve каштуе 7 мільярдаў. То бок яны у по типу больш чым 100 разоў менш. Не у 100, у 50 разоў менш, карацей, по памерах. Valve не можа змагацца. Valve прыватная кампанія. Гэта так. Але гэта змяняе не так шмат, як можна падумаць. Net worth вылічваецца з усіх аперацыйных штук, якія выконваюцца ўнутры кампаніі. Гэта яе кошт, не улічваючы інвестыцыі. Але інвестыцыі гэта адно, і Valve як бы можа каштаваць значна больш. Так-то. Просто гэта не будзе розніца ў 50 разоў. У яе няма акцый, і розніца ёсць, так, я згодны, але просто твой кошт, ён вырасце, калі ты выйдзеш на рынок і пачнеш прадаваць сваю кампанію. Я думаю, яны могуць прадаць яе у значна больш, чым 7 мільярдаў, але гэта ўсё роўна не будзе 4 трыльёны. Вось, гэта, мы ўсё роўна кажам пра зусім розныя памеры. Прям нават не блізка. У лепшым выпадку яны будуць каштаваць даражэй там у 5, у 10 разоў, але не будуць яны каштаваць у тыпу 50 разоў больш. Памеры кампаній просто прям абсалютна розныя. Так што, ў прынцыпе, калі б Microsoft жадаў, калі б Габен такі, ладно. Дарэчы, нас чакае цёмныя часы, калі Valve, калі Габен памрэ. Бойцеся моманта ў гульнявой індустрыі, калі памрэ Габен. Маліцеся за яго, карацей, за яго здароўе, таму што не гледзячы на тое, што і там і кажаце, што і сквапны, Steam, і вось гэта ўсё фігня. Далей будзе, калі мы не ведаем, хто атрымае сабе гэта самае, по тыпу у рукі гэта самае Valve. І гэта будзе з-за таго, што гэта прыватная кампанія, яна можа пайсці з малатка проста ў гэты момант. Яна дастанецца нейкаму Microsoftу. Вось. Я не спрачаюся, бо іх нельга параўноўваць. У Valve некалькі гадоў таму было 3-4 супрацоўнікаў. Так, мы кажам пра розныя. Пра зусім розныя памеры. Так, карацей, глядзіце, просто на рынку як бы ёсць крутыя кампаніі. Гэта ўсё не абламаецца. Просто, магчыма, нам усім прыйдзецца міграваць, тыя, хто актыўна карыстаюць з тым, такі як я. Магчыма, просто мы перастанем карыстацца крамай у пэўны момант. Таму што патрабаванні і кошты у Steam і так часта бываюць як бы вышэй, чым іншыя. Але, я кажу, там далей настолькі невядомая як бы наперадзе. У яго могуць быць, скажем так, у лепшым выпадку, я думаю, што Valve захрасне ў развіцці абсалютна. Яна і так не вельмі развіваецца. Але яна захрасне абсалютна. То бок яна стане ўступаць у сервісе іншым, сваім канкурэнтам. Гэта лепшае, што здарыцца. І ўся з тым, як бы, інфраструктура, яна стане не такая стабільная, не такая карысная, горш падтрымлівацца і так далей. Вось гэта лепшае, што я думаю. Гэта мой самы пазітыўны прагноз. Вось. Давайте напужаем дзяцей далей. Варыянт Undead. Праз момант плач спыняецца. Бен і Харріет... яны... І рэальна мы іх трошкі супакоілі, яны нас абдымаюць. Ты халодная. А дзе Джоу? Джой. Так. Варыянты. Сказаць, што Джой знік, хутчэй за ўсё сышоў у нейкае прыемнае месца.
ферму альбо штось такое, другое. Другі варыянт сказаць, што яму прыемна і утульна у жываце у акулы і потым сысці проста адразу. Трэці варыянт гэта якраз такі веды, сказаць, што ён са сваімі продкамі ў зале рэха. Апусціць слова спадзяюся. Так, давайте карацей, што ён у зале рэха. It's okay to say you don't know. You don't have to Гэта make нормально. stuff up. Гэта самае, усё ў парадку, не патрэбна сказаць, можна было просто сказаць, што ты не ведаеш. Табе не патрэбна было прыдумваць штосьці. Гэта я пра зал рэха ім сказаў, што сапраўды, як бы праўда. Come on, Магчыма, ён там, але высока верагодна, што ён там. bye-bye, mister. They Бывайте. slip away, still children, but now somehow older than before. Яны сыходзяць. Усё яшчэ дзеці, але нейкім чынам больш старэйшыя, чым былі. Так. Gone a bit long now. Нечаканая ўзнагарода, нечаканы досвед. Давайте стралу на пракідванне. Забяром? Цудоўна. Пра акулу адказала. Так. Хацелася б, каб да гэтага моманту ЕГС стаў канкурэнтназдольным. Я досыць актыўна ім карыстаюся. ЕГС Epic Games мае вялікую... Давайте Epic Games. Вось гэта важна яшчэ. Epic Games NetShare, так, NetWorth. Вось гэта зараз цікавае пытанне. У Epic Games больш NetShare, чым у Valve. Так, таму што яна зарабляе на тым жа Fortnite і Unreal Engine, так? А гэта велізарны кавалак індустрыі, так? Яны, канешне, не гэта самае праз інвестыцыі працуюць, так? І гэта як бы свае нюансы, так? Так, вось гэта, ён на рынку, яны як бы гандлююцца, так? Глядзіце, якая штука яшчэ. Я не ведаю, як вам, так патлумачыць гэта. Па сутнасці, у іх ёсць рэсурсы, калі можна там унутранай карпаратыўную ўсю херню як бы пераканаць унутры, там карпорацыі свае праблемы маюць, але па сутнасці, калі Epic Games мог бы заняць, выдзеліць дастатковы рэсурсаў на развіццё сваёй крамы, яны вельмі хутка бы яе развілі да вельмі моцнай канкурэнтназдольнай штукі. Яны гэтага проста не робяць. Гэта праблемы ў вялікіх карпорацыях, таму што калі у гэтым квартале за гэтыя 3 месяцы нельга прынесці звыш прыбытак, гэтага проста не робяць. Вось і ўсё, яны звычайна не ўкладаюцца ў штуку, якая адыграецца праз 2 гады, напрыклад. Яны такіх межах не думаюць. Вось. Так вось хто адказны за Unreal. Epic Games увесь час, Unreal Engine гэта іх распрацоўка, і Fortnite гэта як бы... Я не ведаю, мне цікава, я той дзед, які памятае, што Fortnite насамрэч быў абсалютна бескарыснай гульнёй, якая нікому не патрэбная, і якая не з'яўлялася Battle Royale, а яна была Tower Defense, дзе патрэбна было проста кожную ноч перажываць ад зомбі атаку. Это я адзін памятаю, альбо гэта... Мне просто цікава, па тыпу, гэта ўсё яшчэ засталося ў ведах насельніцтва планеты, альбо людзі забыліся. Я думаю, у Гога больш шансаў насамрэч. Я думаю, Гог хутчэй будзе... Я думаю, што Гог будзе у гэтай гонцы значна далей. Я памятаю, як яна і Battle Royale была нікому не патрэбна. Не, Battle Royale яна даволі хутка стрэльнула. Яна як бы праігрывала PUBG, але хутка набрала пазіцыю, таму што гэта 2 розныя аўдыторыі. Гэта было 2 розныя аўдыторыі, Fortnite, калі... Ведаеце, як гэта... Яна не толькі каб нікому была не патрэбная в Battle Royale, просто рэакцыя ўсіх была такая. А нахрена нам яшчэ адзін Battle Royale, ёсць PUBG. Але за большая даступнасць Fortnite і ўжо гульнявая база людзей, якія набылі Fortnite, які якраз такі не Battle Royale, які арыгінальны, які Fortnite, па сутнасці, гэта ноч, яно, ну, па тыпу, гульня такая, ноччу вы будуеце форт і абараняецеся ад зомбі ўначы.
Яна таму Fortnite называецца. Каб вы разумелі, так? Гэта Tower Defense з абмежаванай колькасцю будаўніцтва, у якім вы просто будуецеся ад зомбі і потым абараняецеся ад зомбі. Вось, яны просто такія: о, Battle Royale зараз папулярны, давайте бахнем Battle Royale у наш Fortnite, які нікому не патрэбны. Яны бахнулі, і гэта стрэльнула. Усё. Мне здаецца, як яна была, мне не цікавай, так і засталася. Таму я не ведала пра такія падрабязнасці Фортнайта. Але ён у мяне усталяваны, таму што я неяк спрабавала іх лего выжываць. Гэта саме, мне на Фортнайт трошкі пофіг. Для мяне не складваюцца ў мяне механікі Battle Royale. Я не супраць Battle Royale, мне падабаецца канцэпт. І тады мне яшчэ было не пофіг на штаны, але Fortnite у мяне зусім неяк не трапляе, мне не падабаецца, што там патрэбна будаваць штосьці. Для мяне гэта ну не ведаю, карацей. Я нават дзве механікі, якія я не магу сабе ўявіць, што мне будзе цікава. Ось. Я прям не магу, я пры гэтым не спрабаваў. Можа быць, паспрабую, спадабаецца, але я ад шутаноў ужо стаміўся, прям стаміўся. І мне падзябалі аркадныя шутаны. Мне тады былі цікавы той момант, калі быў PUBG актуален, там прям на хвале, то я прыйшоў з DayZ. Я праследаваў за PlayerUnknown, гэта PlayerUnknown PUBG, PlayerUnknown Battleground. Гэта чел PlayerUnknown, гэта яго нікнейм. І ён прыйшоў з модінга DayZ. І DayZ гэта а DayZ гэта ў сваю чаргу, гэта мод на Arma там 2 была тада яшчэ. Вось, то бок сімулятор, военны сімулятор, скажем так. І вось адтуль як бы гульнявая аўдыторыя як бы і прыйшла, просто пайшла за PlayerUnknown, які зрабіў не замест мода Battle Royale для DayZ. Ён зрабіў мод на мод, як бы, які быў Battle Royale PvP-шным. І потым развіў гэту ідэю у асабістую гульню, знайшоўшы інвестыцыі на свой мод. Вось такая гісторыя. Так з'явіўся PUBG. А потым з'явіўся Fortnite з гэтага выраз. І я такі: Fortnite? Не, гэта ўжо трошкі далёка ад мяне. Так далёка я не пайду. Так, собака. Гэта ты? Гэта цябе я дапамог? Hackles raised, the dog barks at the sand built up beneath the building. Ага. Ён лае на пясок дзесьці, які накапіўся пад будынкам. Кажа, што ён добры хлопчык. Добры хлопчык, так, добры хлопчык. А на што ты лаеш? Штосьці не так. А штосьці не так. І гэта дрэнна, гэта неправільна. Штосьці пад домам, вось там, і гэта дрэнна. Я магу гэта адчуць. Я давяраю яго інстынктам, а мы праверым. Злосна пахне. Добра. Собака, я табе давяраю. Пад домам нешта пахне. Что это такое? Знак. Ага. Fishworks. Ну, по типу. Штосьці пад домом. Что ты пачуў? Дзе-небудзь есть спуск? Что под гэтым... Я зараз у тэрыторыю, якую я не ведаю, так? Я ніколі не заходзіў у гэты будынак, і мне прям уключыўся я раптоўна ў гульню. Так, яшчэ нейкая штука, давайте даследаваць. Трэба разабрацца справу гэтага дома. Магістры нешта недоволены. Ты бачыў тут падазронага чалавека? Шэры плашч, шэрая барада і мяшок за яго плячом. Так, мы не бачым нікога падазронага. Як толькі пабачыш штосьці падазронае, адразу кажы.
and we will find him. Тут нейкая жудасная пачвара уходзіць у ценях тут, і мы яе знойдзем. Паглядзець сябе за плячо. Дакладна, тут же няма гуля, які тут возіцца дзесьці. The Magister looks at you, trying to understand what you're saying. Магістр глядзіць на цябе, спрабуючы зразумець, што мы скажам. Гуль? Не, вядома ж не. Ну не, давайте яго не перабіваць, няхай ён будзе разумным самым у пакоі, няхай успакоіцца. Давай, няхай ён працягне. He's a sorcerer, dressed as a tinker, and responsible for 3 Magisters going missing. Ён маг крыніцы, апрануты як тінкер. Тінкер гэта падарожнічае па тыпу, ну, направляюць розныя штукі, тыпу там мелкія ремонты, тыпу ножы патачыць, там выправіць нейкае лязо, вось такое. Вось. І апрануты як вось тінкер, адказаны за 3 зніклых магістраў. As soon as we asked him about it, he fled. Як толькі мы наконт гэтага спыталі яго, ён збег. Хто ведае наконт таго, што ён зрабіў з нашымі святымі брацямі? Адкуль яны ведаюць, што ён адказны? He was seen with the effects of one of our company. Not only was he behind her disappearance, he brazenly flaunted it in the tavern. Так. We chased him to this factory, but lost him on the docks. Ага. Now, I have a patrol to complete. If you see Добра. Ну гэта не доказ. Гэта не доказ, што ён дакладна павінна. Але падазроны чел. Там вавёрка вершніца на мёртвай котцы, так, гэта яна. Яна літаральна у мяне каманда, па сутнасці, 4 маіх персонажа, дэманічная курыца, перчык па імені перчык і сірлора, захавальнік сусвета і вялікі ваяр супраць вялікага жолудзя. Прыкладна лор маёй каманды. Так, што бы нам такога? Давайте абшукаем усю мясцовасць. Так, нічога нам красць тут нельга. Леді Эстрэ. Это ўсё красці нельга. Калі патрэбна будзе красці, мы разбяромся. Памфлет, агледзець. Я магу прачытаць яго? Альбо мне абавязкова яго... Давайте мы закрыем дзверы, потому что я, по сутнасці, могу абабраць увесь гэты пакой. Мне нават асабіста хавацца не патрэбна. Просто на выпадак. Маракі, зборшчыкі і магістры, не ідзіце за святлом. Няма маяка ва ўсім дрыфтвудзе і ніякага сяброўскага полымя, да якога плыць. У поўначы полымя гэта падманка, якая зроблена клятымі дворфамі, каб заманіць вас у пірацкую пастку. Даверцеся мне. Я ведаю, што кажу. Магістр Івет. Добра. Што у іх тут вайна паўсюль? Яны все паміж сабой тут. А як ты бачыш скрозь сцены? Цікава. А як яны бачаць... ну гэта хаця б скрозь в акно мяне пабачылі. Гэта ладно яшчэ. Так. Будем красці, працягваем красці. Оп, нормально. Оп. Ай-яй-яй-яй. Ви бачите? Зауважте. Ён піпер, а не пепер. Піскуха. О, докладно. Слухай, почекай, реально? Ён
Піскуха, зразумеў. Выбачаюся, так, ён сапраўды піскуха, а не перчык. Я нешта Пеппер яго прачытаў і ўсё. Чаму тут паўсюль токсічныя воблачкі? Мы на гэтай самай, на прыстані рыбакоў. І тут паўсюль гнілая рыба. Рыба ў моры з-за таго, што сусвет па сутнасці, ну не толькі развальваецца, але ўсё дрэнна ў сусвеце, я так разумею, што і рыба таксама як бы ў моры такая сабе. І ў выніку той, што ён ловіць, адразу тухне, бачыце, яна патрута паўсюль, дзе рыба ёсць. Вось. У гэтым як бы і праблема. Зараз мы зачакаемся, пакуль магістр сыдзе. Магістр, калі ласка, зачыні дзверы. За собой двери не научили тебя зачинять, не? Rubbish. Так, это мы ўсё паўзламвалі. Тут не тое, каб нешта дарагое будзе, таму што па сутнасці гэта проста месца гэтых самых. О, я ўсе адмычкі зламаў. Блин, мне адмычкі патрэбна набываць тады. А, блин, халера. Можа ўсё ж таки мне неяк перабалансаваць, каб Фейн ўсюды ўзломам займаўся. Я магу я нешта такое. Перакананне мне патрэбна. Лакі чар мне таксама патрэбны. Я нават не ведаю. Просто узлом адмычкамі ён як бы працуе, просто яны не бясконцыя. Іх можна цягваць дыалогамі. А, так, дакладна, я ўжо забыўся. Просто моя праблема хутчэй тое, што адмычкі зараз скончыліся. Вось гэта моя праблема зараз. Так, яно ўсё безданню, уся рыба пашкоджана безданню. Грэб, ты мне нешта распавядзеш? Fascinating. Oh, my. I mean, no. What do you want? Ён на разрэзную рыбу нейк з увагай глядзеў і такі, о, я вельмі цікава, вельмі цікава. Сказаць, што яго рухі вельмі, ён рыбу, якую ён асцярожна разрэзаў. Яны не нагадваюць проста рухі рыбака, хутчэй нейкага лекара альбо навукоўца. Ён паглядвае на нас і на сваю працу. Сапраўды, я такі? Яны могуць зачыніць нашыя школы, але не могуць забраць у нас тое, чаму нас навучылі. І акрамя таго, тут яшчэ так шмат чаму навучыцца. Пытаць, чаго можна... Спытаць, што можна навучыцца да гэтай рыбы. Калі я зразумею, што з гэтай рыбай адбываецца, магчыма, я змагу як гэта выправіць тое, ну, выправіць эфект. Вось гэта тое, што яны ў такім стане ўся рыба сапсаваная. Пытаць, мы можам дапамагчы. Сапраўды, насамрэч так. Мне патрэбна пабачыць, што адбудзецца, калі з'есць такую рыбу. Ну, як бы, я сваімі вачыма. Мы, шкілет, мы згодныя. Скептычна паглядзець на... Давайте. Тры рыбы. Жоўтая, чырвоная і карычневая. Давайте по парадку. Жоўтая. Я не ведаю, як нам можа быць балюча ад гэтага, але нам балюча. A sudden vivid sensation of floating in darkness assails you. There's something in there with you. Something hungry and corrupt. You can't breathe. Так, нейкае жудаснае адчуванне знаходзіцца якое знаходзіцца ў чагосьці, што знаходзіцца ў цемры, як, блин. Адчуванне, што каля вас нешта знаходзіцца ў цемры. Штосьці тут з вами, штосьці галоднае і corrupt. Я забываюся, бо ўжо не першы раз. Куды мы з'елі рыбца? У рот. У свой рот шкілетны. Ты не можаш дышаць. Так мы і так не можам дышаць, мы ж шкілет.
Дворф раптоўна трапляе зноў твой зрок. З здзіўленнем, з натхненнем глядзячы на How do цябе. you feel? Як ты сябе адчуваеш? Stream of black bile suddenly erupts from your mouth and across the dwarf's boot. He doesn't even look displeased. Так. І мы выблівалі чорную нейкую хрень. Так, варыянт Undead. Сказать, што мы нічога не адчулі. Давайте не будем варыянт Undead ў гэты раз браць. Так, жудасны рэчы мы бачылі. Well, I'm sure it was nothing but a side effect of the fish. Хутчэй за ўсё, гэта проста не павінна быць больш, чым проста дадатковы эфект ад рыбы. Speaking of which, I've learned a great deal from observing you. I owe you a great debt. Што ён The даведаўся? dwarf puffs up his chest and proudly gestures to the fish. The fish is indeed malignant. Humans are affected by it in the same manner as other species. Так, яна ўплывае на ўсіх аднолькава, неважна на якіх істот. Сказаць, што мы гатовы патрабаваць яшчэ адну. Thank you, but no. Дзякуй, але не. Now, for one specimen per volunteer, or my findings could become flawed. Я магу дазволіць толькі одну рыбу для аднаго валанцёра, альбо моя знаходка будзе, ну, як гэта, неправільная кантрольная група будзе. The fish you ate is known as yellow ridgeback. Quite a cunning breed, often used in concoctions to increase alertness. But this one, touched by the void itself. Who is to say how such a creature might alter an alertness mixture? Seek out somewhere that peddles alertness herb mixes, adding these unique ridgebacks. So, now my work must continue as soon as I've got it. А давайте камусьці яшчэ прапануем. Ён, ту рыбку, якую мы з'елі, яна была для падвышэння ўвагі. Ну, скажем так, з гэтай рыбы часта робяць мікстуры, якія падвышаюць увагу. А вось, калі гэтая рыба пашкоджана безданню, то яна можа змяніць свой эфект. Fascinating. Oh my, I mean, no. With a small Indeed I am. Plenty. These tainted, I have to try. I need to guess as it happens. Wonderful. Now, Давайте чырвоную. fish instantly churns your insides. Everything a sudden vivid sensation of floating in darkness assails you. То The ж dwarf самое. suddenly dri- how do you feel? A stream of black bile suddenly. I see. Speaking То of ж which, самое. I learned a great deal from The dwarf Хто ён the даведаўся? fish is indeed malignant. Lizards are affected by it in the same. Thank you, but the fish you ate is no. Who is to say what might happen if you brewed a ferocity mixture with a crimson? Seek out somewhere that peddles ferocity herb. So now. Добра, гэта яшчэ на Ferocity. Ну і давай, Іфан. Блін, там. Пропустите Іфана, калі ласка. The dwarf peers. Fascinating. Oh my! I mean, no. I'm gutting fish. What else? Nothing wrong with taking pride in your work. The dwarf grim. Whatever's wrong with these fish is causing a lot of yes, as it happens. I need to see this brown fish. The fish Так. instantly. A sudden vivid sensation. Тое ж of самае the адчуванне, тое ж самае атрымліваць кожны black персонаж. bile suddenly I see. Speaking Неважно, of which, I какая learned a рыба. great deal from observing. The dwarf. The fish is indeed malignant. Thank you, but no. I can only. The fish you ate is known as the umber monkfish. A remarkable Для інтелекта. find some- То бок, ну, сіла, інтелект і увага. Вось яны розныя мікстуркі. Толькі перчика не будем. Ну, перчику і так нормально, я думаю, ён дасць рады. Так, вось гэту скрынку адчыніць. Оп. Кніжачка, якую можна прачытаць. Што тут не так на гэтым месцы? Мне трэба, мне вельмі цікава. Я жадаю прабрацца ўніз. Сабака казаў пад гэтым самым. А дзе я магу штосьці знайсці? Так, это вось звонку. Фрэя? Што такое? Мне тут фрэшка тусіць. Калі яна укладецца, то я можа вам... Не, яна укладвацца не пайшла. Я, можа быць, вам бы тады яе на яе камеру паставіў бы. Але не. Нешта пад...
под домом. А як я могу туди трапити? Оп, горошки знайшли. О, на вулиці можна все відчиняти. Файно. Починаємо відчиняти все. Не, Фрея сошла. Не буде Фрея. Dwarf reaches into a barrel and pulls out a fish. Натягує рибу, Glides through the scales. проводить ножом по як воно, scales, по лусках. The innards fall to the floor, landing in a pool of dark bile. You'd expect fish to smell, but these reek. Ну, карацей, уся риба вельмі ў жудасному стані. Ён літаральна свежую рыбу зараз распатарашыў, і яна ўжо сапсаваная просто да поўнасцю. Да самага нутра. Навін Блоун управляецца 1000, дзякуй вяліка. You see the nose on my face, don't you? I bloody know it smells, and I don't care as long as it sells. And sells it does. Somehow. Якім чынам іх атрымліваецца гэту рыбу прадаваць? Як вам атрымліваецца прадаць такую рыбу? Яна просто... Яна смердзіць нават для трупа. То бок, ну, нам, Фейну, варыянт адказа быў Андеда. Гэта тыпу, ну, мы ведаем, як... Заўважыць, што мы ведаем, як пахне смерць. Мы ведаем, як гніючая смерць пахне таксама. Але гэтая рыба, гэта нешта на новым узроўні. But the boss has found a buyer for this lot. Is to be shipped off to Arks in the next wagon. Гэта адправіць усё ў Аркс. Хто бы набываў Runs his такое? knife through another fish and flicks the blade. Хто ў Арксе настолькі адбіты, што яму патрэбна ўся гэтая рыба? I'd say your guess is as good as mine. Except I got the sense not to ask any questions. Now why don't you march on? I mean, The dwarf turns back to his work, slicing and disemboweling fish after fish as the blood and black bile mix and swirl around his boots. Так, ёсць варыянт адказа Фейна. Ён кажа, ну, па тыпу сыходзі, мы збіраемся сыходзіць. І ёсць варыянт. Агледзець бочкі і заўважыць штосьці, калі мы ўжо збіраемся сыходзіць. Нейкі груба напісаны тэкст на смяротнай мове. Looking at the barrel, you see that someone has scrawled Black House on it in paint. Паглядзеўшы на бочку, вы бачыце, што хтосьці назарапаў чорны дом гэтай самай фарбай. Агледзеўшы усе бочкі, вы разумееце, што на кожнай з іх тыя, хто адпраўляюцца ў Арк, на іх напісана чорны дом. leave them barrels alone. Добра. Адпраўляецца рыба ў Аркс, і на ўсіх ёсць надпіс «Чорны дом», щоб гэта не значыла ўсё. А як можна мне пад дом забрацца? Собака, ён спрабуе там пралезть, пад дом не можа. А ёсць нейкія альтэрнатывы? Я зараз просто агледжу, можа, тэрыторыю, пабачу нейкі праход, можа быць. Хтосьці пад домам. О, я знайшоў. Мы можам прабрацца. Але ў мяне адмычкі няма, так? Я магу ўзламаць гэта і на мяне трывогі не падымуць? А чаму? Давайте просто ўзламаем. Недастатковы ўзровень. Блин, мне патрэбна рэальна Фейну перадаць гэта самае. The wooden decking. Здольнасць па крадзежу. Я так доўга тады гуляла ў тую гэтую гульню, што калі дайшла да гэтага чорнага дома, нават забылася, што рыба прыязджала туды адсюль. Ну, вось, аказваецца, тут звязаныя ёсць моманты. Штосьці не так, сабака шукае, падлогу. Штосьці не так. Што ён робіць? Штосьці не так, яно пад падлогай. Мы агледзім, калі зможам. Осторожно, не ходите туды. Вы не адчуваеце таго, што я адчуваю. Што вы там адчуваеце? Эй, я не збіраўся, я просто перасоўваў, я не адламываў. Блин. Давайте загрузимся просто.
Я просто, у меня скончились отмычки, я ж не смогу спуститься. Я их скористав ранее. The dog sniffed something. I don't know, but there's something wrong. Be careful. Кстати, можем мне отчинить это? Блин. Калиланска, можно отчинить? Don't you come near me. This catch is bad. Давайте у магистра спитаем. Мне ключ... Уїдали ключ, конечно, отримати просто. There's a sorcerer somewhere in this worm-ridden dump. Lucian's. If you see anything suspicious, anything at all, report it immediately. He's a sorcerer. He fled into this stinking shed, but we'll find him again. We'll have our justice. The Magister's eyes. Кості, може мені дати ключі? Bugger off, I'm busy. Так, добре, я не занятаю. Chris is still the favourite. You tell the magisters. Then we can get them out, and you can get back to work. Lose it all. Ось гэты Брайтон Барнс. Well-fed and wealthy. Може бути, ён ведае. Stress has lined his face and narrowed his waist. Так, бачце чалавека, накормленага і багатага, але стрэс бачын на яго твары. He tries to ignore your presence. Ён спрабуе вас ігнараваць, у яго гэта не атрымліваецца, ён уздыхае. Here. I'm very busy. The Слухайте, я вельмі заняты. and our shipments Уся фабрика поўная магістраў, і наша дастаўка ў Аркс ужо затрымалася. А час гэта грошы. Не губляйце мае грошы. Што вы жадаеце? Так, ну у яго, дарэчы, шмат даволі грошай. Яму можна прадаваць штукі. Давайте товар закинем. Малюнок тебе буде. Сказать, что у нас есть увесь час, ага. Так, не, давайте іншое. Пытать, что шукать магистры. murderer or a sorcerer or some other species of miscreant. Whichever it is, it has nothing to do with me, except that it's stopping me shipping my fish into Arks. Now, please. Так, я нашукать мага крыніцы альбо штосьці такое. Што бы гэта ни было, яно не за мною, акрамя таго, што яно спыняе мае дастаўку ў Аркс. А зараз Калиланска казаць, што ўся рыба... Спытаць, хто ў Аркс набывае рыбу. That's privileged Это information. прывілегаваная інфармацыя. Давайте праз інтэлект паспрабуем яго пераканаць. Ну, на ага. But you're right, you don't seem the type. The answer to your question is, unsurprisingly, a man in a house. A man in a house buys all the void-tainted fish Чалавек and у sends доме. Чалавек у доме набывае ўсю рыбу, якая кранутая безданню. Якую я толькі магу яму даслаць. That dark shadow crosses his face once more. He shivers. Цёмная цень прабягае па яго твару яшчэ раз, ён Not that уздрыгвае. I've ever met the man. Я ніколі яго не сустракаў, і я не ўпэўнены, што жадаю, калі шчыра. Мы б жадалі з ім сустрэцца. Яго адрас, калі Absolutely ласка. not. I don't give Дакладна away не. secrets Я не выдаю інфармацыю кліентаў камусьці, I don't хто keep проста it lying паспытае. around either. І яна ў мяне проста так дзесьці не завалялася. Really is enough now. I'm asking you to А зараз сыходзьце. Добра. Ёсць ключ дзе-небудзь. Блин. Я зараз жадаю вярнуцца на леді помсту. Давайте вернемся на леді помсту і перебудуем сабе персонажаў. Я нешта мне прям незручна, калі справа ідзе вось да гэтага, я не магу нічога рабіць па сутнасці за Фейна. Можа быть, пазбавімся ад Лакі Файнда, але крадзеж дададзім сабе. Давайте на леді помсту. Потом вернемся ў Дрифтвуд. Бо гэта не працуе, я буду узламваць даволі часта. Я люблю калупацца ў чужых рэчах. Ну, толькі ў гульнях, правда. Так. Где там униз спуск? Так. Пацушки разбегліся там. Это реально. Мы экран загружаем. А яна заўсёды так робіць? Я просто не заўважаў да гэтага. Не заўсёды. Пацушки разбегліся толькі зараз.
Цікаво. Так. Таленты, инструменты, атрибуты. Это все не то. Где? Вот наши здольности. У нас есть переконание и Lucky Charm. Давайте з Lucky Charm... А, и он у нас один только пункт есть. Переконание себе знижу и 2 пункта у крадеж додам. І гэта павінна зламаць нам большасць ну, замкоў. І з такім варыянтам можна чырвонага прынца яшчэ перабудаваць. Таму што тады нам няма неабходнасці аніякай. Крадзеж сыходзіць. І тады яму... Што яму можа быць? Lucky Charm яму не мае сэнсу даваць тады. Тэрекінез. Усё ў тэрекінез пойдзе. Няхай будзе. У мяне ж месца яшчэ з'явілася для здольнасцяў. Давайце-ка, можа, вось гэта возьмем. Інфекцыю вось гэтую. І вось гэта. Няхай... Блін, ужо ў яго месца скончваецца прям... Так. Оп, выкінуў. Тое, што патрэбна, ўжо выкінуў. Ось, кинуться мертвым. Супернову насамрэч настолькі амаль бескарысны для мяне заклён. Один раз у мяне выпаў момант, калі гэта было карысна. Дарэчы, бачыць мёртвых было бы яшчэ зручна. Так, добра. Выбіраемся. Можна, ў прынцыпе, адразу перанесціся... Дзе там? Вось. У Дрифтвуд на плазу. Вярнуліся. Вось гэта ўсё, што адпраўляецца ў Аркс, я так разумею, так? А где все остальные? А все остальные вы... Блин, я на леди помсе засталіся. Я перенес тільки частку персонажу. Идите сюда. Так. Есть? И зараз их об'єдновуємо разом. Зато мы яго бесплатно атрымалі, падаецца. Каго пачакай? Я не зовсім розумію, про кого говорка. Так, а нас смердить. Зараз мы адгарнем гэтага чэла. Вось так ён застаецца. Цудоўна. І мы зараз абкрадваем. Таму што ў гэты пакой, па сутнасці, ніхто не ходзіць, акрамя гэтага чэла. Можем выбраць усё. Кнігі, вось ты. Ласка, узламай. Занадта нізкі ўзровень, ну сур'ёзна. Давайте переносимся на Леди Vengeance. Леди Помста. Нам не хапіла. Нам патрэбна... Я яшчэ закіну тады пунктаў. Я ўсё закінуў у крадзеж. А, супернову, так. Мы бесплатно атрымалі, і у нас яшчэ нават паўторка ёсць на супернову, наколькі памятаю. Так, здольнасці. Перакананне зніжаю яшчэ на 1. Крадзеж будзе 3.
І пераносімся зноў. Просто 3 гэта прям высока. Я не жадаю сабе ўсе пункты закидывать, якія ёсць. Потому что перакананне ўжо дрэннае. Ну, адзінка гэта ні аб чым, яно нам нічым не дапаможа. Амаль ніякай дыалог нельга... Яно не карыстаецца ў дыалогу нідзе. О! Іфан закрас тут, цудоўна. Ён усё яшчэ размаўляе з ім у той же самай пазіцыі. Файна. Можна было бы, дарэчы, перанесціся просто да Іфана на пірамідку. Такая справа. Але ладно ўжо. О, ён заўважыў. Мне патрэбна падкрадвацца ўсё ж такі для таго, каб яно працавала так. Цудоўна. Хапіла, але гэта не тое, што мне патрэбна. Прачытаем. Так, дастаўка, рыба, памеры, атрымліваем дата. Так. Блін, ён мяне заўважыў. А чаму ён размова проста спынілася ў пэўны момант? Давайте я скраду нотатку. Так. Бутэлечкі. Да ўсё не тое. Няўжо яго ключа не будзе? Ну, зараз ключы не патрэбны, калі я ўзламваць магу. Я разлічваў тут знайсці хоць штосьці. Так, гэта захоўваем і чытаем, што мы знайшлі. Афіцыйная дакументацыя. Чытаем. Вось гэтая. Дастаўка да Чорнага дому. Пакінуць... Вось гэта ўсё, што загружана. Так. Пакінуць заказ на вуліцы звонку Чорнага дома. Гэта ўсё вялікімі літрамі. Звесці. Не абарочвацца. Не грукаць у дзверы. Там няма дзвярэй. Не шукаць подпіса. Не затрымлівацца. Нават не глядзець на Чорны дом. Нататка. Вы бачыце, містер Барнес, але я туды больш не вярнуся. Калі ласка, выклікайце кагосьці яшчэ, каб ён гэта зрабіў. І гэта мяне занадта пужае. Калі я пайду ў Аркс, я буду трымацца як мага далей ад гэтага Чорнага дому, кажа Фейн. Так, добра, чытаем іншыя нататкі. Кніга, проста кніга. Памфлет нейкі. Не, вось, не ідзіце за святлом. Добра, і гэта ўсё па сутнасці. Правильно? Я зараз асартую па апошняму. Гэта павінна быць апошняе. Ну, сапраўды так? Ладно, дзіўна як. Пам-пам-пам. Это ўсё амаль нічога не каштуе. Лимончик. Лимончиком проснуть. Есть. Мы все собрали, что могли. У Вази штось есть? Не? Нема. Усё, ідзем адсюль, паспрабуем адчыніць той спуск уніз, дзякуючы Фейну, таму што Фейн зараз можа ўзламваць. Таму што адмычак не накопім мы столькі. Яны вельмі хутка, я столькі часу іх капіў, нікуды не карыстаў, і тут яны раптоўна скончыліся, просто прям мгненна амаль. Так, адчынена.
Проникаем внутрь. Зараз той дворфный. Блин. Отшепитесь от Фейна. Зауважу Фейна, когда мы спробовали спуститься. Так, магістр некий ходить. Чепися магістр. Оп, спустились. Что бы тут ни было. Отрушеная рыба, якую мы можем використовувати, как себе отрутить. Вибуховые бочки. Давайте это. Я это все позабираю. Я нахрен никому не потребно. О, Lucky Charm можна. Lucky Charm не обов'язково поляпшать одного персонажа, який відкриває. Їм діляться з усією командою. Один у команді повинен мати. Зараз ми на Леді Помсту. Я думав, що обов'язково той, хто буде відчиняти, повинен мати його. Ми нормальних репсів скрали, ті пошкоджених, і тих. Звичайних можна продати і з'їсти, незвичайними можна отравити і Фейна. І Фейн буде спокійно себе відчувати, йому ж отрута тільки його лечить. І він же undead. Так що все файно. Вертаємося на Леді Помсту, зараз ми червоному принцу, хоча за все Lucky Charm розгонимо. Так, телекінез. Мені по сутності не настільки потрібні. Lucky Charm, усе у Lucky Charm просто йому. Коли гэта патрэбна толькі одного персонажа, лёгка. Мы можем просто пакінуць усё чырвонаму прынцу і спакойна карыстацца як ёсць. Я просто не ведаў, што гэта так працуе. Можа і ведаў, просто гэта так давно было. Я лёгка мог забыцца. Вось зараз Lucky Charm'ам будзем адчыняць розныя штукі. Вось, напрыклад, да гэтай бочкі просто так падыдзем, таму што Lucky Charm, як працуе гэта штука? Гэта верагодна знайсці ў любым кантэйнеры, які б ён ні быў. Калі вы яго адчыняеце ў першы раз, там ёсць верагоднасць знайсці дадатковы прадмет. Пры гэтым у вас можа быць па сутнасці вось просто стос рыбы, і вы там меч нейкі знайшлі, магічны. Вось так вось, гэта прям моцная штука. Асабіста ў пачатку. Потым я не думаю, што яно прям крутое, але гэта такі генератор грошай, мне падаецца, кайфовую. Абсолютно ніадкуль. Нават калі ў кааператыве гуляеш, Лакі на ўсіх дзейнічае. Так, я просто гуляў, калі гэтая гульня выйшла. Не, наадварот, я гуляў у асноўным, калі яна не выйшла. І то бок у раннім доступе калі была. І калі гэта у нас было? Original Sin. Тады быў даступным толькі першы акт у раннім доступе, і як бы далей немагчыма было прайсці. Яна выйшла у 17-м годзе. Але ранні доступ, калі яна трапіла у ранні доступ? У 16-м годзе. Вось. Карацей, вось у 16-м годзе я ў яе гуляў. Это было даўно. Мы пакуль не круцілі рулетку. Вячеславович, добра, што пашукаў. Зараз я гэта і зраблю. Мне тут столькі ўсяго тыркаць. Зараз я протыркаю гэты пакой. Так. Книжки розныя. Паперка.
Нічого корисного прям. Ну, зараз ось апошні ці штуки натиркаю. Рулетка. Зараз буде рулеточка. І ми, я бачу, Аушпатет закидає на цивілізацію 5. Дякую велике. Пам-пам-пам. Это забираем. Усё. Мы мяшочек это забрали, а что увидим? Ну, не только штосьці. Усё. Цудоўна. Закидывайте. Потому что чем больше пунктов на чем больше пунктов на гульне, тем больше вероятно, что я на пераможу. Я пакуль даю вам часу. Я могу гэта узламаць? Мне хопіць? Ага, наш узровень злома недастатковый. Але вось там ключ. Калі бы у мяне быў тэлекінез, я мог бы ключ тэлекінеза просто забраць. Але зараз я просто абыду тады. Чаму бы не? Мне нічто не перашкаджае. Унізе нешта небяспечнае. Пакуль нічога небяспечнага не бачна. Опа. Там пасткі, паўсюль. Можна гэта было не актываваць? Гэта тэоретычна магчыма было? Блин, нейкая лухта атрымліваецца. Там у канцы можа быць неяк адключыць гэта можна. Не, давайте просто загрузимся. Я просто не вельмі ждаю гэтым прям прыдумваць. Чаму як не рулетка, дык у мяне 450 дайсаў. Да глядзі, важна ж не толькі колькі ў цябе дайсаў ёсць. Важна тое, колькі дайсаў знаходзіцца на гульне, правильно? У гэты момант, калі рулетка пачынаецца. Так, перагруз ужо у Фейна. Фейн, що там носиш такое? По вазе размяркуем. Ага, гэтыя бутэлечкі нармальна. Чырвонаму прынцу пайдуць. Чырвонаму прынцу пайдуць. Рыбка ўся пойдзе чырвонаму прынцу. Няхай носіць. Яйка Фенікса. Нікуды мы яго не аддадзім. Гэта чырвонаму прынцу ўсё пойдзе. Ты на продаж увогуле іфану. Мяса таксама чырвонаму прынцу. Вось, і нармальна. У нас усё яшчэ важыць. 2 чэрапа, давайте іх і панапраем. Я про тое, што пачынаецца закідванне па соцыі ў пол. Ага, разумею. Ну, мы даволі актыўна рулетку набіралі. То бок на гэтым тыдні мы ж круцілі рулетку амаль кожны дзень, акрамя учора. Таму, у прынцыпе, нічога дзіўнага. Вось. А так, у прынцыпе, мы ж рулетку круцім звычайна толькі ў пятніцу. Так, падаецца ўсё, накідаліся, так? Накідаліся. На дайсаў. Зараз будем. Переключаюся. Не тое. Чекайте. Угу. Неяк я не туды залез. Дзе я? Куды я полез? Навошта? Вось оно, стример-бот. Ёсць данные. Зараз я вас переключу яшчэ. Вось оно ёсць. Цудоўна. Давайте тут у нас знешні выгляд трошки зробім. Ось такі, наприклад. І ось так. Прибираем наші каапи. О, револьт на першому місці зараз.
Так. Кап. Це шоу. Где-то Еліас був. The Guild бачу. А Еліас я пропустив. Я на 10 тисячах прикладно було. Останній раз, коли я його бачив. Ось он, 10 тисяч. І усё подається, так? Не, ось он, Римволт у нас піднявся яшчэ вышэй. Усё, ёсць. Тейблтоп-сімулятор пакіну. Але тейблтоп-сімулятор, па сутнасці, гэта той же самы каап? Я нават не ведаю. Не, няхай застаецца. Паглядзім. Просто он не удакладняе што, і я, можа, падумаю. Так, ладненько. Шафл. Гэта для тых, хто не ведае. У нас ёсць два стрымы па галасаванню. Это чацвер і пятніца. У чацвер мы гуляем у тое, што выпадае на рулетцы. То бок, вось зараз мы у пятніцу зараз усе позакідывалі дайсы, яны і так уже ляжаць там. І мы са спіса галасавання, якая гульня выпадзе, у тую гульню мы гуляем у чацвер. А ў чацвер вызначаецца, якая гульня будзе гуляць у пятніцу. І гэта заўсёды гульня, якая топ-1, то бок самая-самая пераможца. То бок у нас заўсёды ёсць гарантаваны пераможца ў пятніцу, які набірае больш за ўсё. І ёсць выпадковы пераможца, якому можа пашчасціць, і просто чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Давайте рулетку крутіць. О! Mountain Blade Bannerlord перамагае на чацвер. Цудоўна. Цудоўна. У нас па сутнасці гульня амаль з нуля там пачалася. Каб вы разумелі, у Mountain Blade Bannerlord у нас зараз такія падзеі. Нам выдалі грошай, сказалі, збяры, карацей, рабі што-небудзь, нам патрэбна, каб ты цэлы клан сабраў. Вось. І я такі, добра, я пайшоў, спрабаваў гандляваць, пайшоў у мінус па грошах, а потым мяне злавілі і абакралі. З гэтага у нас будзе працяг Баннерлорда ў чацвер. Я думаў неяк пагуляць, знайсці часу у сябе і пагуляць у Баннерлорд самастойна, таму што, даволі файная гульня, але ў яе шмат механік, это прям разбірацца трэба. Вось. І я, карацей, думаў пагуляць, каб яшчэ набіць сабе назад армію падсабраць, трохі грошай зарабіць, каб вярнуцца прыкладна хаця бы на тое, з чаго я пачынаў. Але не, мы будзем з жабрака пачынаць, па сутнасці. Цікава, гэта нармальна там выцягваецца альбо не. Но я пакуль гульню ведаю слаба, таму будзем глядзець, як мы гэта выцягнем. Так, давайте-ка я адзначу сабе яе як пераможцу. Я яе не адзначаў яшчэ. Будуць прыгоды жабрака. Так, трэба яго правильно запісаць. Mount and Blade. Mount and Blade. 10 тысяч на ім было. Так, ёсць. Сёння у нас 21. І скажам, што яна перамагла ў 12:30. Ёсць. Усё, калі нічога не наблытаў. Угу. Нагадай мне потым расказаць, чаму слова дым там ужыта карэктна. Дым. А дзе? Я зараз... А дзе там? Пра што гаворка? Я зараз прям трошки выпадаю. Я зараз зразумеў, што ў мяне кнопачка не працуе. Ведаеце што? Я зараз зраблю невялічкі перапынак. У Баннерлордзе. Дым. Окей, ладно, я ўжо забыўся. Зараз я, ведаеце што, я возьму сабе вадзічкі, хутенька што-небудзь з халадуса возьму, мне не паеў ні халеры. Дайце-ка момант. Ось.
Я зараз хутенько возьму что-небудь сабе, а то я нешта мне і піць хочацца і хоць штосьці куснуць. Давайте зараз невялічкі перапынак, літаральна 5 хвілін. Я зараз сабе кнопачкі вярнуў свае, а то яны не адключаныя былі. І я запашу рекламны блок. У нас, у прынцыпе, ён не тое, каб неабходны, таму што у нас засталося як бы недоўга. Ну як, у нас можа яшчэ хвілін 50 пагуляем. Ну так, гэта амаль гадзіна, так што так, мае сэнс яшчэ запускаць. Ладненько, зараз будем.
Так, я вернуўся. Я тут сабе па сутнасці. Ну, такі сабе. Адзінае, што я знайшоў сабе, гэта шакаладку. Зараз я зарабіў сабе гарбаты і шакалад буду есці. Так. Угу. У значэнні Харас. Цікава. Мне ўжо цікава, які адказ. Таму што я не ведаю. Ну, я просто не ведаю. Ну, то бок, Харс, гэта я... Блін, ладно, давайте пакінем гэту размову на Баннерлорд. Я думаю, цікава будзе абмеркаваць якраз такі ў Баннерлордзе, асабіста калі гэта слова трапіць. Я зараз яшчэ кавалачак шакаладкі з'ядаю. Мачна мне. О, у нас наши гэты. Піпер. Піскун. Ён амаль помер, каб вы разумелі. Пакуль я тут бегал туды-сюды. Давайте яго палечым. Ёсць. Піпер на месцы. А як мы можам прапусціць гэтае месца, калі мы не бачым па сутнасці пасткі? Так. Нам не хапае... мы можам Clear Mind даць, правильно? Давай, Кейфан. Опа, заўважыў. Зараз ён яе бачыць, так? А як мне яе не націснуць? Ну, божухна. Я развернул кубок, где у нас что не сграбатая с водичкой. Блин. Ну, хоть не на клавиатуру, ничего такого, правильно? Так, Іфана отчепим зараз. О, блин, а зараз ён яго не заўважыў. Давайте. Я просто ожидаю отправить Ифана наперад. У Ифана зараз есть тактичный отход, и он может, в принципе, прокрасться до самого конца покоя. Может быть, там здесь есть кнопка отключить. Этой пастки. Тут покрокового режиму, наколькі пам'ятаю, нема, так? Як у Baldur's Gate. Ён был бы зручны, тады бы больш эфектыўна карыстаў бы сваімі здольнасцямі. Вось ён яго заўважыў. Есть способ отключить? Тут пастки. Так, я могу ее снять. Так, минус пастка. Посох, який можна відправити одразу у Фейну, давайте, потім розберемося з ним. Тим більше, що Lucky Find спрацював, зараз заховаюся. Малюнок. Так, єсть. Оп. Яку пастку ти побачив? Іди вона. Де ти пастку побачив? Іфан. Він сказав, що побачив, але де? Я ж не могу прибрать. Так, эта кнопка ничего з ее не зробить. Я можно только натиснуть, тогда она активую весь покой.
калі усімі па сутнасці скокнуць ось сюды, то нормально можна, так? Давайте скок Фенікса. Блять. Треба було отчапити його спочатку. Одразу ён скокнув такий, скок Фенікса, і уся така команда. Ну давайте ми пойдемо коротей по пасці, і нам кайфово. Так, ми... Гэта тое, што знайшоў той сабака. Ты можаш отчапіцца? Так, отчапіцеся. Усе адзін ад аднаго отчапіцеся. Отскакали. Ёсць? Іфан. Агледь. Я не ведаю, якую паску там заўважылі, дзе. Сир Лора, ты хотя бы не натискаешь на гэта? Падаецца, не. Look out. Оп. See a trap nearby. А тут есть кнопка, якую ми не заўважылі. Так, наша нават уважлівасці з разагнаным навыкам ніяк. Іфан, я побачыў пастку, няхай гэта будзе сюрпрыз для іншых. Дзякуй яму. Іфан, тут літаральна гіганцкая кнопка знаходзіцца. Ты можаш... Колькі ў яго віц? Вось сур'ёзна. У яго 20 віц. Гэта просто касмічная лічба насамрэч. Як ён яе не бачыць? Ладно, так. Фейн, ты не можешь никак скакать, правильно? Тебе придется переносить. Лоис, у тебя есть заклён телепортация? Яна ўсё яшчэ не ведае заклёна телепортация. Ведаеце? А, не, вось, ведае. Фейн? Ляці туды. А вось як Лоис перанесці? Пытанне. Просто у мяне няма... А пачаткі я прадаў телепортацыі? Падаецца, прадаў. А калі я прадаў пачаткі тэлепартацыі, то ў мяне няма магчымасці зараз перанесці яе. Дарэчы, мощная палочка. Вось толькі інтэлекту яна не дае. Інтэлект як бы на ўсе здольнасці працую. А як жа... Давайте тады пакінем пакуль Лоис тут, таму што мне патрэбна нейкі спосаб, як адключыць пасткі. Таму што яны ж актывуюцца далёка, ну прям далёка, паўсюль. Опа. Закінуў. А навошта? Упс. Я не ведаю, што я зрабіў і як у мяне гэта... І чаму я гэта працуе? Ну, ладно, я пакіну гэта там. Так, чырвоны прынц. Давай, я не ведаю. Чырвоны прынц, падыдзі і пастаў бочку. Опа, чырвоны прынц заўважыў. Нечакана. Юзаць пірамід... А, дакладна, пірамідкі ж. Дакладна, у мяне ж ёсць рашэнне на ўсё гэта. Пірамідку... Лоис. Лоис, скарыстай пірамідку. Так, не карыстай. Спачатку захавацца. І, Фейн, адыдзі, калі ласка, адтуль. А то мало ли яна тэлепартнецца прям на пастку. О, будзе 4 пірамідкі. Добра. Ну тады, калі так працуе, так? Мы можам даць одну пірамідку Іфану. Ой, Іфану, чырвонаму прынцу, па сутнасці, так? І проста усім... Так, дзе ён там? Таму што чырвоны прынц можа скакаць, правильно? Дзе пірамідка-то? А, вось она. Так, перадаць яе чырвонаму прынцу.
І червоний принц, нехай там буде. Червоний принц перескокне сюди. Там і заставайся. Лоїс. До червоного принца. Блин, може лепей не яму, не червоному принцу, а Ифану, потому что Ифан у нас хотя бы без зброї нейкой, без выбуха пересовывается. Мы зараз зменим это. Так. Ифан. Будь ласка. Дам пірамідку у червоного принца. Ось вона. Вона відправляється Ифану. Ифан нехай буде нашей кропкой, тому що по сутності червоний принц кожен раз полум'я буде створати. А Ифан може просто скокнути. Я забывся, що пірамідка опція. Я щиро забывся. А гэта мы передадим Фейну. Фейн. Пирамидку так само. Оп. Есть. Обошли пастку. Чудовно. This place stinks. But some of these barrels look interesting. Что ты робишь? Я так разумею, это отключаем пастки. Это повинно отключать пастки. Я мог бы по сутности одного персонажа сюда привести просто. Давайте проверим. А, не. Пастки это не отключаю. Отключаю, коли мы их активовали. Все нормально тогда. Я мог бы по сутности просто отправить на разведку к гости и к объему отключил только. Ладенько. Там далеко наперадзе будзе загадка, дзе трэба пэўныя кнопкі на матрыцы на падлозе жаць. Сір Лора тады, вядома, моцна падпаліў мне зад, гуляючы па гэтай матрыцы. А нельга яго неяк па тыпу... Ён жа ходзіць за Фейнам, по-мойму. Ну, за галоўным героем прям. Таму калі я ачаплю Фейна і пайду, напрыклад, сірам Лорай, вось ён пабяжыць за ім. Вось ён пабег за ім, а зараз, калі я на чырвонага прынца пераключаюся і за чырвонага прынца іду, ён за ім не ідзе. Ну, то бок, па сутнасці, ёсць адзін персонаж, за якім прычэплены гэты Сірлора. Быў разам з галоўным героем выгнаны з пакою, заменены на вазу. Зразумеў. Но рашэнне таксама. Што гэта? Адзначаная бочка. Ну-ка. Яна закрытая яшчэ плотна. Што гэта? Яна развалілася. З яе выйшаў газ, і яна просто развалілася. О, блин. Пішчачы наш гэты. Зараз памрэ. Где там? Где ты? Каб ён не помер там. Пакуль я ў труце хаджу. Мат малюнкаў даволі дарагіх. І тут лодка. Цікава. Это выхад у порт, па сутнасці, як кантрабанднае месца. Толькі нічога, акрамя рыбы і пастак, мы не знайшлі. Чаму яно такое незвычайнае ўсё? Опа. Шлем. Вось ачмурэная штука, Lucky Find. Мы зараз нейкі шлем даволі моцны, на 12 ўзровень. О, ён можа быць нармальна пойдзе нашаму нават Ифану. Зараз паглядзім. Ифан? Паглядзі-ка сабе шалом. А, не, у яго сет. Не, мы не будем гэта перапранаць. Сет, які на Ифане, ён прям кайфовы. Так, это я уже очинял. Идем. У нас тут непокой. Тут докладно бойка будет. Место для добычи соли. А у чым прикол ДС?
нешта там вось гэта каштуе грошай, хоць якіх. Яшчэ одна бочка такая. Але мы ўжо ведаем, што яна дае, яна па сутнасці атрута. Не пытайце мяне, чаму я ўсю гэтую рыбу краду. Вось ён ключ. Лог бяспекі. Самае важнае месца для абароны гэта якраз такі подпал. 02756 запіс. Бочкі прыбылі. Размяшчэнне... Што? Я не разумею. Размяшчэнне гэтых самых баявых, ну, як турэлей, бочак турэлей святая 2000 выканана. Гэта вось гэтыя бочкі, якія шыпяць і выбухаюць ядам. Не глядзіць у бочку. Добра. Вельмі дзіўна. Так, ну гэта мы адчынілі выхад назад. Але я не разумею, что тут такое? Давайте. Працягваю абіраць усё, што бачу. Арбалет. Давайте ідэнтыфікаваць яго адразу. Но ён не настолькі прям мацней, чым тое, што у Ифа на тое, што мы яму набылі. Але ўжо неблагая канкурэнцыя таму, што ёсць. Давайте гэта Ифану таксама травіцца. О. Што гэта такое? Обмен рыбай. Заклён обмена рыбай. Подкрадванне і верагоднасць крыта. Там подкрадванне. Насамрэч нам і было бы файна. Давайте. Фейну апранем. А вось гэта мы дадзім тебе што-небудзь гэткае. Канституцыя і бартер. Можна, в прынцыпе, даць. Вось, давайте Ифану няхай будзе. Конституция и бартер 20 брони. Это лидерство дае. Это крыты дае. Няхай нашай Лойс будзе. Трошки больш броні фізічнай будзе. Бо я і так не той, каб шмат яе. 10 дадатковых, гэта прыемна. Так, глядзіце, там, карацей, на любую бочку з рыбай накіраваць заклён. Там інструкцыя. І тады адбудзецца абмен. Чтобы гэта не было. Можа быць, яны пастку на нейкую пачвару зрабілі? Яны таму размясцілі гэтыя бочкі ўсе. Просто хочам паказаць рыбе гэты свет, як мы станем дзівініць. А, ну так. I will show you the world. Так. З гэтай бочкі цячэ крыніца. Гэта яна запячатана і адзначана крыжом. А з бочкі вы адчуваеце знаёмую сілу. Яна адчуваецца ў вашых костках, у вашай душы. Як гэта? Вадкая крыніца прыцягвае дрэнную кампанію. Штосьці ёсць. Мы зараз паспрабуем выклікаць, щоб там не выклікалася. Толькі я перад гэтым адбяру, што толькі змагу тут. Зноў жа, у нас ёсць Lucky Find, які можа раптоўна даць нам неблагі прадмет. Просто так. Таму варта абшукваць усё, што ёсць. Нават калі гэта будзе проста бочкі з рыбай. О, пабачыце? Вось. Гэта на сілу... Хутчэй за ўсё чырвоны прынц не зможа апрануць, але я дам яму.
Ну, падаецца, ўсё пераглядзеў. Так, раз такая справа. Хутчэй за ўсё будзе бойка. Іфана паставім зверху. Ён будзе ось так. Лоіс пакінуў унізе. Да... Божухна. Іфан, падымайся. The Вельм- squirrel's nose. Вельмі дзіўна проста працуе гэтае самае. Так, мы не будзем стаяць у каля выбуховага. Нічога. Ось так станем. Вось яна, выкарыстаць на бочцы з рыбай. Толькі ў ближнім баю, так. А што адбылося? Нічога ж не адбылося. Мне патрэбна рыбу туды накідаць, альбо што? Зараз паглядзім. Я не разумею. А можа быць гэта якраз такі... Не, ну не з крыніцай жа. Што сказана? Так. На бочцы з рыбай унутры трэба скаставаць гэта. Так. Кладзем рыбу. Давайте, вось. Рыба ёсць. Яна не пустая зараз, так? Бяром і карыстаем. Я скарыстаў заклён гэты, і што? Ён проста толькі адно карыстанне ў мяне ёсць. Я не разумею. Чат, мне патрэбна зараз дапамога. Што я раблю не так? Сказаць лекару, што яго рыба гатова, вось што робіць гэты заклён. Бо з богаабуджаным, карацей... О, не бога... Абуджаны бездані. Void Woken. Пачвара бездані. Абмяняць рыбу. Прамяніць на бочку, якой ёсць рыба. Ну, гэта вось бочку, у якой ёсць рыба. Ну, давайте вось гэтую, звычайную рыбу. У звычайную бочку пакладзем. Я пакладу туды зараз такую рыбу пашкоджаную. І звычайную рыбу. Не, яна ўся тут пашкоджаная, так? Гэта дакладна патрэбна ў Арксе. Гэта спрацавала на бочцы. Просто нічога не адбылося. То бок мне гэта не тут рабіць. А чаму нам што тады гэтае месца ўсё? Я думаў, што я зараз боса нейкага выклікаю, альбо штось такое. The fish wished it had been the one that got away. Ладно, давайте пакінем гэты скрутачак. Няхай скрутак застаецца. А рыбу мы забяром. Dripping with liquid sauce, this Адчынім бочку з пячаткай. you find not fish, Вы знаходзіце не рыбу, але зброю, магутную зброю. weapons the Magisters took from the Hollow Marshes. Тую зброю, якую яны забралі з Hollow Marshes. Hollow Marshes гэта была у гэтым самым у форте Джой. Выкавана у... Ага. Але яна не такая прям магутная. Дух, які знаходзіцца у зброі. Адчуваецца крыніца. Давайте Ифану дадим. Оп! Дастаў. Ой, зараз я разумею. Я гэтага і чакаў. Так, ён ужо ўзяў пад кантролю гэтых двух, таму можна ўжо спакойна там удалечыні расстрэльваць.
Упс. Упс. Ну, дотягнуться одразу до 3. Неким чином. Сірлора, не помри. А там не Сірлора, там курочка какая-то. Оу. Курочка померла. Так. Я ожидаю просто позмагаться. Я ожидаю курочку привести до Таты и позмагаться там. Мне не каб яна померла. Просто яна раптоўна померла просто так не халеры, потому что яна у сарцебойкі была. Я зразумеў, карацей, гэта не для таго патрэбна. Это захоўваемся і прызываем. А з перчыкам будзе ўсё добра, мы будзем перазагружацца да таго моманту, пакуль яго не праведзем да Таты. О, занадта шмат пераносіць. Ну, ачмурэнна. Давайте загрузимся, я зараз просто для перакидывання прадметаў патрэбны пункты дзеяння, наколькі памятаю. Я зараз усё адпраўлю ў Іфану адразу. Так. Отчинили. И отправляем Ифану один предмет, а другие не поспеваю. Нормально, подойдет. Так, повторяем то же самое. А, яны ж выбухнуть, калі помруть, правильно? Таму і выбух это адбыўся. А я магу нейкім чынам яго выратаваць, каб ён не помер. А, вось он забегае з бойкі. Усё, трэба было просто пачакаць. Нормально, нормально, нормально. Так, -1. Давайте яшчэ што-небудзь. Стрэльнуць вось у гэтага. Опа, нормально, нормально. І наш піскле збег з поля боя, правильно? Ён дзесьці ў іншым месцы. Я спадзяюся. Перчыка я не забіў. Ну, ён просто ў полі бойцы стаіць кожны раз і не адразу збягае ад яго. Плюс у яго няма самалячэння, як у Сірлоры. Сірлора будзе лячыцца і мае сваю яшчэ броню, а перчык можа сам сябе забіць. Просто тым, што хрэнью займаецца нейкай. Так. Пачваркі, якія засталіся, яны зверху там, так? Правильно? Давайте скок Фенікса. Куды бы так мне скокнуть Феніксом-то? Вось сюды. Вось так. І звяжемся полымем гэтым самым ланцугом вось сюды, напрыклад. Добра. Давайте Лоіс на сябе броню накладзе. Альбо... Так, лячэнне ў першую чаргу на прынца. Некраполумем дасталося прынцу. Няхай будзе броня. А мы можем потушыць гэта? Некраполумем ж не тушыцца, правильно? Бессэнсоўна. Альбо тушыцца. Давайте паспрабуем. Некраполумем, по-моему, на целях не тушыцца. Але на зямлі тушыцца? Не, просто пара з'яўляецца. Некраполумем ўсё яшчэ гарыць. Халера. Ну ладно. Давайте наткнем тады на ўсіх. Па-па-па-па-пам. Я могу нешта зрабіць адсюль, альбо... Давайте просто выбираться, может быть. Я просто сбегу. С этой водичкой? Ну, на жаль, святая водичка отсутничает. Я могу
чым-небудзь стрэльнуць вось туды, не, далёка. Ну, тады просто бафы накидаю. Серлора на месцы, а вось дзе перчык наш, я не ведаю. Ён кудысьці збег, ён дакладна не помер. Death will release you, girl. Give up. Aren't you tired of fighting? Давайте отруту, что ли? Вось так. І. Генерація броні не мае ніякага сенсу зараз. Там я не дацягнуся. Вось так зробім. І падпалім. Оп. Нормально, подойдем. Ифан, пакуль ты у нас тут у бяспецы. Ты можешь дацягнуцца туды, не? Не можешь. Атакуй тады сваіх аўруснікаў, якія тут кантраляваныя табою. Упс. Можа не такая добрая ідэя. Пераносімся ў іншае месца. І пакінем пакуль. Оп, выбухнула яшчэ одна. Цель заблокаваная. Цудоўна. Могу я ударить по зямлі вось у тым напрамку просто. Нормально, подойдя. Не прокинул. Ладно. Лосе. Яны называюць яе не Лоіс, а Лосе. Ну, як мінімум, гэтыя пачвары. Што цікава. Давайте каго-нибудь тэлепартнем куды-небудзь, куды нам спадабаецца. Вось сюды, напрыклад. Оп. Цудоўна, яшчэ двух пазбавіліся. Астаўся адзін вораг. Серлора, что ты там робишь? Чаму ён бегае там, дзе небяспечна? Можна так не рабіць, Серлора? Мы ж не забілі дзе-небудзь перчыка гэтага. А чаму ты зноў збегаеш? Што за халера? Оу, ён забагаваўся. Ён можа сам сябе забіць так. Серлора просто збегае, прабягае па некраполуме ў кожны раунд. Абсолютно. Ён можа сам сябе забіць просто таму, што забагаваў. Так. Па сутнасці мне патрэбна як мага хутчэй просто скончыць, а потом будем разбірацца з усім. Калі што, загружуся. Ось так. Цудоўна. Бяжым адсюль. Серлора жывы. Так, пакуль даем просто ўсяму прайсці, зараз усё паскончваецца тут. Просто чакаем, пакуль полымя знікне. Так, усё пазнікала, можем пааб'ядноўваць. Дзе перчык? Ён помер? Я просто неяк трохі лянотна перагуліваць баі кожны раз, калі перчык памірае. Асабіста, калі ён такі, як зараз. О, вітаю рейдераў. Вітаначкі ўсім. Прилетели. Вітаю, дед Максим, вітаначкі. Давайте коротенько, што ў нас увогуле адбываецца. Зараз мы знаходзімся пад вёскай рыбакоў.
у нейкім схроне яны кантрабандай, па сутнасці амаль, дасылаюць рыбу, якая ў вельмі дзіўны чорны дом у іншым горадзе. І гэта вельмі таямнічы нейкі чорны дом, пра які мы ведаем амаль не халеры. Вось, і цэлыя склады рыбы, якая сама па сабе з'яўляецца кранутая безданню, то бок яна прям атручаная вельмі моцна. Вось. І я не ведаю, што мне зараз з гэтым рабіць. Перчык, падаецца, помер. Я не бачу яго, ён не прыбягае. Так, перчык помер дзесьці ў самым пачатку, бачыце, вось он. Блин. Перагульваем? О, орб. Блин. Что нам робить с перчиком? Будем перезагружать бойку? Давайте поглядим. У нас есть хуткое закование литерально. Давайте будем. Паспрабуем перчика довести до таты. Гэта мы будем дзяўбацца вельмі доўга, таму што ён, па сутнасці, кожны раз спрабуе знаходзіцца ў самых небяспечных кропках. Ось. Я толькі адзінае, што за чырвонага прынца адчыню тады. З-за таго, што перчык, па-мойму, і лора прывязаныя да Фейна. Я Фейна пастаўлю, напрыклад, вось сюды. Мама! Окей, ладно, перчик няхай тут будзе. Чырвоны прынц, ты, калі ласка, адчыні гэтую бочку. Забираем прадметы. З'яўляюцца пачвары. Паспрабуем выратаваць перчыка. У прынцыпе, робім вялікі выбух унізе. Чым раней мы гэта зробім, тым лепей насамрэч. Рикошет. Не атрымалася зараз, так? Тады просто звычайны стрэл. Ёсць. Рывок. Я магу рывок зрабіць куды-небудзь? Вось так, напрыклад, скрозь некалькі цэляў. Ёсць. Троха пракінулі. І бліц-атака. Ёсць. Выбухнула ўсё. Угу. Мінус ворагі. У лоса не засталося ні халеры. З брані. Хаця бы магічную давайте накладем. І кинем асляпленне на ворогаў паблізу. Один помер нават ад асляплення, цудоўна. А лячэнне мы кинем на прынца. Пошла регенерация. Есть. Ход Фейна. Перлора сбег. А перчик где? И он же не помер, правильно? Покуль не. Подается, покуль не помер. Терлора не ведает, куда себе подеть, а вот перчик где? Калі перчик здесь есть, то я не ведаю, где. Ладно, протягиваем. Что я могу? Давайте вот так зробим. Каб яны хутка не пробираліся сюды. Вось, запаволены і... Яшчэ камянями будем закидывать. Ямансер з нас такі сабе, але сэнс у тым, каб яны не пролезлі сюды наверх. Я не жадаю, каб... Калі перчик дзесьці тут, каб яго не забілі. Блин, яны так зараз файна сталі. Я думаю, што я скарыстаюся гэтым. Лоса. Лоса нават. Я могу туды стрельнуть куда-нибудь?
Так, гэта памрэ. Давайте то цудоўна атрымалася. Выбухнули там. Усіх забілі аднім стрэлам. Паніка. І зараз паспрабуем выбрацца адсюль. Засталося 3, я толькі не бачу, дзе... А, вось, 2 пракантраляваных мною і 3 стаіць каля Фейна. Так. Просто бафаем себе и избегаем отсюда. Яшчэ выбух, збегаем. Так, яны, па сутнасці, нічога не могуць зрабіць, таму што яны на маім баку. Зараз за Ифана трошки адыду і скарыстаюся стрэлам сваім. Ёсць. Далі рады. О, перчик. Не збягай нікуды. Перчик жывы. Чант, мы выратавалі перчика. Усё нормально. Чакаем, пакуль полымя пройдзе, а то перчик сам сябе заб'е, як звычайна. Усё, полымя прайшло. Гледзячы на час, чат. Трэба будзе хутка скончваць, зараз я бяру усіх гэтых пачвар бездані. Ось, будем хутка скончваць. Я пагляджу, хто ў нас чым займаецца, я буду перадаваць вас далей. Перчик выратаваны, калі што будем працягваць далей. У нас ёсць квест, я яго дацягнуць да свайго таты. А чаму я не магу? Занадта далёка? Дацягнуць яго да яго таты, і гэта той яшчэ квест, таму што ў канцы адбываецца бойка з 14 ўзроўнямі. Калі я зараз, ну ўжо 10, ўжо лепей. Але ўсё роўна, як бы мне далёка яшчэ. У ідэале быць хаця бы там 13 узроўнем, каб не настолькі прям пакутваць там. Таму яшчэ невядома, калі я туды дабяруся. Канешне, калі б я мог, я бы пакінуў перчика просто на потым, і потым бы рабіў гэты квест, але я, мне падаецца, занадта рана яго падабраў. Ось, давайте яшчэ гэту зброю апранем, просто апранем, таму што можам. Я жадаю праверыць, што яна дае. Таму што яна нейкая асабістая. Вось гэты арбалет. Давайте Ифану адправім. Ифан. Гэта табе не вельмі эфектыўна. Але ці важна гэта? Нічога не адбылося. Просто зброя з душою внутры. Я бы яе ўвогуле прадаў. Яна не тое, каб прям патрэбная нам. Ой, зараз мы лук набылі, які значна мацней. Прям значна мацней, чым гэта. Файна, добра. Давайте глядзець, хто з чым займаецца, і буду перадаваць вас. Нагадываю, на наступны тыдзень план такі. На наступным тыдні мы у панядзелак у нас стрым на палову па таўматургу, на палову на Broken Age. Можа быць не Broken Age, там залежыць. То другая гульня вельмі плаваючая. Я жадаю Broken Age дабіць, там не тое, каб шмат засталося, я так разумею. Таму паглядзім яшчэ. Але глядзіце, першая палова таўматурга будзе на польскай. Гэта па сутнасці як бы моя практыка польскай. Больш, чым гульня. Так што, калі што, я вас папярэджу. Я буду сядзець і кожнае слово спрабаваць, тое слово, якое я не разумею, я буду лезці ў слоўнік і перакладаць яго, каб зразумець, што мне кажуць. Таму што я не буду разумець, што мне кажуць. Вось. Аўторак, серада будзе перакладам. Чацвер мы гуляем Баннерлорд. Гэта мы вызначылі пару лекцый сёння. І ў пятніцу, як звычайна, топ-1 перамагае тое, што перамагло ў чацвер. То бок на наступным тыдні ўсё будзе. Можа цікавіць і другую палову на ангельскай будзем. Не, я думаю, я пакіну. Я
Я думаю, что я настолько стомлюся, что я пожадаю абсолютно не думать. Ну, як бы не думать, не перакладаць нічога, скажем так, потому что гэта вельмі такая штука, якая ну, нагружае, можа быть, мне нешта расслабіцца патрэбна будзе. Ось, так што гэта хутчэй за ўсё, штосьці Broken Age неяк трохі на мяжы. Ён дастаткова просты, але ў той жа момант там ёсць момант перакладу, можа лепей не трэба яго браць. Я просто жадаю яго скончыць. Вельмі залежыць ад просто настрою і ну, магчымасці, скажем так. Добренько. Гляджу. Twitch. Что у нас там есть? У нас зараз ёсць нікога, на жаль, не бачу. Нікога не бачу. Ладно, тады. Тады на гэтым мы просто будем скончваць. Я жадаю вам добрых выходных. Сёння пятніца, я вас віншую, засталося ўсяго нічога до конца дня. Спадзяюся, у вас добра пройдзе ваш дзень сёння, працоўны, калі ён працоўны, калі вы сёння адпачываеце, ідзіце адпачываць далей. Вось, на жаль, мяне няма куды вас перакінуць. Да пабачэння.